Вітаю усіх. Быў адключаны інтэрфейс і я не заўважыў гэтага, не ведаю чаму. Давайте нагаварыў я, 4 хвіліны нагаварыў. Вітаю усіх, добрый дзень. Сёння у нас канец галасавання. Сёння мы гуляем у блакітнага прынца. Блакітны прынц гэта рагалік з пазламі, у якім кожны у нас ёсць забегі на адзін дзень. Злева зверху у нас ёсць крокі, 70 крокаў, за якія мы павінны даследаваць маёнтак. Мы павінны знайсці 46 пакой у маёнтку, у якім ёсць толькі 45 пакояў. Не ведаю, як гэта павінна працаваць. Кожны пакой мы адчыняем самастойна, то бок мы абіраем, які наступны пакой будзе, з невялікага набору таго, што мы бачым, так? Там, з невялічкага набору, то бок 3 звычайныя пакоі, і падыходзім да дзвярэй, абіраем, клікаем на дзвер, мы абіраем з 3 дзвярэй 40 пакояў, які будзе наступным. Наша мэта знайсці гэты 46 пакой. Што за ён? Халера яго ведае. Можа быць, ён адзін з тых, які нам і выпадае. Мы не ведаем. У гэтым як бы частка пазла, так? У нас ёсць дадаткова яшчэ, я зрабіў сабе нататкі і запісваў зараз нататкі. За учора мы даведаліся, што код ад сейфа 9083. Блакітныя нататкі гэта праўда, зялёныя нататкі гэта няпраўда, і чырвоныя нататкі гэта хлусня. Я не ўпэўнены, тут можа быць такое, што якая-небудзь з гэтай інфармацыі неправільная, так, але пакінем пакуль так. Вось. Мы яшчэ даведаліся, як вырашаць пару пазлаў у гульне, і нам трошкі больш вядома пра сам маёнтак стала, але пачынаем забег па новай. Адразу ідзем на вуліцу. І адразу я пераключу гэты самы. Знайду, у мяне ёсць, я чыніў вось гэтую браму, і у нас ёсць дадатковы пакой з вуліцы. Зараз жа чутна мяне, так? Так мяне чутна, я пераправерыў. У нас ёсць адзін пакой з вуліцы, вось гэты. Бульбу шукаць, я трошкі пазней, там у садзе трэба шукаць. Гэты пакой мы можам браць з 3. Святыня. Прынесіце ахвяру і атрымайце благаслаўленне. Овал. Спецыяльныя планы каштуюць дадатковыя крокі замест гэтых самых. Замест гемаў. Крокі абраць, можа быць. Я бы жадаў святыню пабачыць. Трэба грошы тады ёй даць, так? Але грошаў у мяне няма, гэта новы забег, у мяне нічога такога няма. Благословленне на некалькі дзён. Гэта гучыць вельмі добра. Давайте збярэм грошай і прынясем ахвяраванне. Я толькі не дакладняю, якое, што мы атрымаем за гэта. Дарэчы, я вось не ўпэўнены, што гэта была добрая ідэя ісці туды. Мы згубілі, атрымліваецца колькі? Мы згубілі 5 крокаў, каб туды пайсці. Нават 6 крокаў да святыні. 6 крокаў проста тое, каб туды схадзіць, пры гэтым без ніякіх эфектаў. Так? Давайте праз правы бок. Так. Спальня, шафа і пэнтрі. Я не ўпэўнены, гэта што будзе? Кладоўка, я так разумею. Давайте спальня. Няхай яна будзе. У спальні нічога не змянілася? Нічога не бачу. Трэба было зрабіць... У мяне ж ёсць скриншот гэтых самых. Так, скриншот я рабіў. Дзе мой скриншот? Я рабіў скриншот, дзе зелёненькі яшчэ гэты самае, дзе карысна ставіць пакоі з... Не, паглядзіце-ка. Вось гэтыя выразаныя скриншоты якраз такі захаваліся учора, які я рабіў. Халера. Ладно. У мяне не захаваўся план гэтых самых, для зялёных, карацей, пакояў. Так, гэта ўсё тупік. Security мы нават адчыніць не можам. Это дрэнна, у нас вельмі хутка заварочваецца ўсё ўлева. Пакласці адзін прадмет, каб атрымаць на наступны дзень. Гэта вельмі карысна, калі бы мы рабілі вельмі круты прадмет у нас быў на руках. Але у нас такога няма насамрэч. Давайте ўлева. Няхай пазл будзе. А то мы вельмі хутка забег скончым зараз. Вядома, нам пазл з 3 скрынямі.
Сэнс пазла. Одна скрыня гаворыць праўду, одна скрыня, як мінімум одна скрыня гаворыць праўду, а як мінімум одна скрыня хлусіць, і як мінімум у адной скрыні ёсць гемы, ну, узнагароды. Іншыя дзве скрыні кажуць праўду, гэта немагчыма. Калі гэтая скрыня кажа праўду, то тады ўсе гавораць праўду, а гэта немагчыма, гэта парушае, яна хлусіць. Дзве іншыя скрыні блакітныя, вядома, не. Гэта хлусня таксама, і гэта кажа праўду. А дзве іншыя скрыні пустыя, ну, значыць, у чорнай. Таму што яна адзіная, якая можа казаць праўду тады. Оп. Паехалі далей. Геструм. Блін, настолькі дрэнныя нейкія у нас атрымліваецца. Яно яшчэ заварочваецца. Мне падаецца, гэта забег будзе супер кароткі. Таму што ўсе пакоі тупіковыя, альбо вывяртаюць нас, проста разварочваюць налево. Прадметы на продаж. Давайте просто абярусь. Прадметы на продаж. Няхай будзе. Калі гэта такі кароткі забег будзе, то... Ну, тут як атрымаецца. Што прадаецца? Сёння рыдлёўка прадаецца і компас, дарэчы. На жаль, ні на што ў мяне грошай няма. Шмат цікавых прадметаў, але не. Не, дарэчы, там больш... Ну ладно, неважна. Там была яшчэ соль можна было набыць, і можна набыць было молот. Але зноў жа у нас грошай няма. Вось зараз грошы можна атрымаць тут. Вось гэта, давайте пакой для малявання. Можна абіраць, якія пакоі будуць наступныя. Так. Ну тут нешта я не бачу нічога новага. Давайте далей. Ключы на продаж. Ключ. Ось сюды. Заберем яго, бо зноў жа, чым больш нам патрэбна павялічваць колькасць праходаў для сябе, каб спрасціць праходжанне. Колькасць праходаў у нас даволі далёка не бясконцая. Так, вось гэта нельга забраць, калідор нам прыйдзецца забіраць, так, я разумею. Вітаю, Пурбай. Вітанкі. Так, на тым ключ. Я магу скарыстаць ключ. Давайте выцягнем іншы пакой. Новы забег. Пакуль што вельмі дрэнны атрымліваецца. У нас амаль няма праходаў. Вельмі неудалыя пакоі нам выпадаюць. Я спрабую выцягнуць гэта неяк, але атрымліваецца он так сабе. Так, сюды таксама ключ пойдзе, так? Не, сюды без ключа. Пэнтрі, вось сюды давайте тады. Управа будзе паварот. І мы грошкаў трошкі заробім. І крокі. Так. У нас ёсць усяго два месца, куды можам падключыцца. Ну, скажем так, дадаць яшчэ пакой вось тут і вось тут у калідоры. Ну, пакуль атрымліваецца не вельмі. Пакой бяспекі. Мы не можам яго адчыніць. І вось гэта. Ну, нам заўсёды патрэбна зараз браць, каб як мінімум адзін выхад быў. Бо інакш колькасць праходаў будзе змяншацца. Нам патрэбна наадварот, каб іх колькасць павялічвалася. О, ось он. Гем. І тут скрыні ніякага няма. Няма скрыні. Ідзем улева. І калідор, абавязкова бярем у калідор, бо нам патрэбна, вось, будзе два праходы. Павялічылі колькасць праходаў. Так. Тут у нас... Ну, гэта пакоі ў левым крыле будзе з большай верагоднасцю будуць зачыненыя. Так. Царква. Я не вельмі жадаю браць царкву. Калі ёсць магчымасць гэтага пазбегнуць, я бы гэтага пазбегнуў. Таму што царква, яна заўсёды забірае гэты самыя грошы, а я бы жадаў у святыню закінуць грошы. Сакрэтны праход ёсць. Давайте сакрэтны праход. Я зялёненькі возьму. Так, тут у нас ёсць... Блин. Акварыум мы не можам, патіо мы не можам, таму што у нас гемаў няма, і толькі тераса ёсць адзіны пакой, які мы можам зрабіць. О, рыдлёўка. Падабаецца. Дзякуючы рыдлёўцы мы можам даставаць, ну, набіраць прадметаў.
Так. Хм. Тут няма чаго выкапаць, так што, ну, прадметаў не будзе. Вось такая вось фігня. Так, ёсць адзін ключ, 4 залатых. Што можам з гэтым зрабіць? У нас ёсць варыянты. Ну, мы заўсёды можам пайсці назад і паспрабаваць у святыню закінуць грошыкаў у канцы забега. О, блин. І гэта штука скончыцца, так? Мне няма, я не магу ўзяць гэтыя пакоі. Тупик. Праблема. Так, гэта наконт пазла, наконт гэтага самага таго, што у більярд яны гулялі з правіламі дарца, і вось гэта ўсё. Карацей, гэта пра більярдны пакой. Нататка, мы ўжо чыталі такое. Гэта хто прапусціў, то літаральна ліст аб тым, што сюды наведваліся, у гэты маёнтак наведваліся шмат людзей. Гэта, ну, даволі знакамітае як бы месца, і, ну, было шмат сяброў як гэта, у прадзядзькі нашага. Што там каты? Я вось думаю, атрымаецца ў мяне паставіць гэты самы камеру. Можа быць, не атрымаецца, мне падаецца, гэта на коротка заскочыла туды. Калі уляжацца, то тады я падумаю яшчэ, можа. Камеру пастаўлю. Так. Наша мэта знайсці 46-й пакой. І людзі, якія наведваліся, гэты чалавек, які уладальнік гэтага маёнтка, ён быў знакаміты самімі пазламі. І частка з яго спадчыны, каб атрымаць спадчыну, якраз такі таксама вырашчыка пазл, калі ласка. Вось такая штука. Это падаецца ўсё. Ну, калі мне зараз не пашчасціць з пакоем, а гема ў мяне для таго, каб узяць нейкі асаблівы пакой, у мяне менш варыянтаў тады без гемаў. Царква, адзіны варыянт, які я магу сабе ўзяць. Просто, ну, без варыянтаў, каб проста паспрабаваць працягнуць гульню. Мінус грошыкі. О, дзякуй вялікая, Рэгана. Гэта ўсё. Гэта правал. Ну, давайте пакінем рыдлёўку тады на наступны забег. Калі ласка, возьмите рыдлёўку маю. Так. Глядзіце, як працуе. Ну, там царква гэта тупік. Ну, амаль. Ну, не, яна ж не тупік. Вось зараз я на тупік. Глядзіце, якая справа. Я зараз паклаў рыдлёўку, я магу потым яе забраць на наступны дзень. Ну, не на наступны, а ўвогуле. У любы дзень потым. Але можна пакласці толькі адзін прадмет. У мяне застанецца зараз 2 залатых, пакладзем 2 залатых у гэты самы, у святыню. Таму што там будзе бласлаўленне тады. Там сказана, што чым больш пакладзеш, тым больш бласлаўлення, я не ўпэўнены наконт гэтага. Ну, што там за бласлаўленне ўвогуле. Але перад гэтым мы забяжым, і я зраблю скріншотик зямлі. Таму што я прадзяўбаўся ў папярэдні раз. Вось. Зараз у сад збегаем. Ось он сад. І ў яго ў нататках было малюнак. Вітаю, ескай гаспадар. Я не памятаю яшчэ, павітаўся ці не. Вітаю, Алексей. Так, вось он план. Я яго тады зрабіў усё ж такі. Памылка, карацей. Ну, ведаеце, трошкі бесіць нестандартнасць па скріншотах. Адныя скріншоты самі па сабе захоўваюцца ў папку са скріншотамі, а іншыя скріншоты і бяруць і кладуцца табе проста ў буфер, і патрэбна яго кудысьці запіхнуць гэты скріншот потым. Неяк неаднародна яно ўсё атрымліваецца. У любым выпадку гэты забег быў вельмі кароткі. Мы ўжо літаральна яго правалілі. Там няма куды ісці больш. Зараз пайду пакладу рэчы. Ну, гэта не рэчы, а як ён, грошкі пакладу. Я ж сюды яшчэ магу у фонтан. Загадаць жаданне. Блин, кожны дзень можна закидывать по тыпу по монетцы. А што калі гэта важна? Ну, просто нігде пакуль падказкі на гэта не было. Я павінен пакінуць штосьці там.
да рэчы. Трэба правяраць яшчэ наваколле, бо нам патрэбна газавыя трубы знаходзіць. Газавыя трубы вельмі важны для нас, таму што яны дазволяць нам нешта зрабіць. Я не ўпэўнены, што. Вось яна святыня, гэты пакой можна тут атрымаць сабе. Дзе манеты? Это ўсё, што у нас ёсць. Танцор. Калі выцягваеце, вы можете заплаціць гемы, каб прокрутіць планы. То бок, ну, по типу, план будзе не тым бокам разгорнуты, я магу разгарнуць яго ў карысны для мяне бок. За гемы. Але гемы, гэта, ну, іх і так не хапае бясконца. Пакуль што ўвогуле за ўсё ўвесь час, я пакуль самы неабходны ресурс, якіх я бачыў, гэта гемы. Таму што дзякуючы ім можна абіраць правільныя планы і прасцей праходзіць тады. Ну, калі жаданне адкрыць як мага больш, ну, як пабачыць як мага больш пакояў. Вось яны патрэбны. Ну, тады ўсё, гэта канец. Ну, мы закрылі тут, мы ўсё, як бы, кончылі. Конец дня. Пачынаем наступны дзень. Так. Пачынаем наступны дзень. Інфармацыя пакуль, ну, гэта забег не той, каб нам нешта даў. Увогуле. Ніякая новая інфармацыя. Паўтараем зараз. Ідзем управа. Більярдны пакой. Дарэчы, мы ведаем там пазл і можам на тую гему мы папярэдні раз, па-моему, атрымалі. Альбо ключы. Давайте за пазлом пойдзем. Вось он пазл з дартсам. Чацвёрка. Гэта скласці 5 плюс 4 плюс 3, 9, 12. Дзе нашы? Націскаем 12. 20 мінус 14, гэта будзе 6. Мінус 2, 4. Дзе 4? Ось тут 4. Далей яшчэ 20 мінус 10. І 20 мінус 10 гэта будзе 10. І памножыць на 2 гэта будзе 20. Націскаем 20. Так, 3 мінус 2 і памножыць на 15 гэта будзе 15. І вось он пазл вырашаны. 2 ключа у нас ад гэтага пазла. Добра. Ідем далей. Калідор. Блін, зноў гэтая халера пачынаецца. Бярем калідор. У нас, ну, не атрымліваецца нармальна праходзіць далей. У нас просто не тыя пакоі выпадаюць. Мы можам атрымаць рыдлёўку, але гэта будзе канец гэтага калідора, нам не падыдзе. Давайте управа разварот зробім. Нам пакуль яшчэ не хапае, ну, 3 праходы, гэта малавата яшчэ. Так, у нас атрымліваецца вось гэтая кропка ёсць, вось тут можна наперад ісці і ўляў можна ісці. Пры гэтым, ну, у астатнім гэта будзе ўсё зачынена. Так, мне ў ідэале праход наперад, каб быў. Але праход наперад тут не будзе. На выбар застаецца у нас тады. 1 гем атрымаць, 2 гема, калі правільна пазл разгадаем, і 10 крокаў. Давайте 2 гема за пазл. Так. Цікава. Добра. Зноў жа правілы гэтага пазла. Гэта у адным... Мінімум адна скрыня кажа праўду. Мінімум адна скрыня хлусіць. У адной скрыні знаходзіцца 10 узнагарода. Гемы адначасова у чорнай скрыні і белай скрыні. Но гэта немагчыма, гэта хлусня. Таму што... Як так? Гемы адначасова у блакітнай скрыні і чорнай скрыні. Гэта таксама хлусня. Гемы не ў белай скрыне альбо блакітнай скрыні. Значыць, яны ў чорнай скрыні. Гэта адзіная магчымая праўда па правілах гульні. Вось 2 гема у нас ёсць. І на гэтым усё. Мы не можам... Не, пачакайце-ка. Так, я не... Мне падаецца, памылку зрабіў. Я мог разгалініць, по-моему, там был выбор пакоя. Я неправильно зразумеў. Я думаў, што я не магу пайсці ўніз ужо. Але мне падаецца, я мог. Ну ладно, давайте хотя бы так.
Так, калі ты заходзіш у гэты пакой, атрымліваеш два крока. Давайте вось гэта возьмем. За гема мы не будзем. Камісарыят, пэнтры. Вось гэту пэнтры возьмем. Нам грошыкі могуць патрэбіцца. І тут у нас можа быць што заўгодна. У ідэале зноў жа пакідаць сабе праходы, так? Вось. Альбо кухня. Ну, кухня такая сабе. Яна дае табе магчымасць набываць ежу, ну, это калі мала крокаў. А мала крокаў у нас будзе тады, калі мы далёка зойдзем, калі будзе добры забег. Пакуль забег выглядае не вельмі шматабяцальна. Так, я зараз памылку зрабіў. Давайте пойдзем назад. Вось зараз я выйду на вуліцу. У мяне ёсць зараз 4 залатых і трохі адчыненых пакояў. Я зараз пайду на вуліцу і... Ну, ўсё роўна я буду вяртацца на пачатак. Ну, таму што я жадаю... Тут и проверил. Мне падаецца, просто у некоторых пакоях я часто не заўважаю прадметы, якія на падлозе валяюцца, там нешта карыснае яшчэ можа быць. Трэба лепей абглядаць пакой, мне падаецца, я шмат рэсурсаў на гэтым губляю. Я вярнуўся ў пачатак, я жадаю адчыніць вось гэтыя дзверы яшчэ, разгалініць гэтую ўсю штуку. Але зараз мы забяжым, вернемся ў знешні пакой. І ў знешнім пакоі паспрабуем паглядзець, што будзе ў ім. Ну, што мы зможам выцягнуць. Мяне цікавіць бункер, таму што мне падаецца, я ведаю, якая сёння дата. Вось он бункер. Спускаемся ў яго. Бо мне падаецца, я магу адчыніць сейф. Мне падаецца, я разумею, як працуе тэрмінал. Вось гэта. Зараз. Я жадаю вось гэты сейф адчыніць. Так, нотаткі. Тут жа, па-мойму, нічога не было, так? Ну, папярэдні раз, як мінімум. Трэба агледзець. Добра, давайте тэрмінал тады. А калі ў 3 усе хлусяць? Дык па правілах гульні павінна быць, каб адна хлусіла. Ну, адна казала праўду, выбачаюся. То бок, гэтыя скрынкі адна абавязкова хлусіць, адна абавязкова, як мінімум адна абавязкова хлусіць, як мінімум адна абавязкова гаворыць праўду, і ў адной скрыні знаходзіцца ўзнагарода. Гэта правіла ўсяго пазла. Так, сейф. Таймлок сейф. Поставить дату. Як мінімум 1 гадзіна ў будучыню, то бок мы не можам просто падабраць дату, мы павінны ведаць, какая сёння дата. Калі я правильно зразумеў... Так, блин, чакайце-ка, я не ведаю, які сёння дзень. Так, назад. Зараз яшчэ па парадку дзень. Сёння 6-й дзень. Калі я правильно зразумеў, то 3-й дзень, гэта было 7 лістапада, так? 7 лістапада, запомнілі. 7 лістапада, і гэта быў 3-й дзень. Сёння 6-й дзень, то бок павінна быць... мне гадзіннік трэба паглядзець яшчэ. А гадзінніка тут няма ў бункеры, так? Это я прадзяўбаўся. Пу-пу-пу. Давайте збегаем тады ў маёнтак, паглядзім, які зараз час. Мне патрэбна паставіць сейф, як мінімум, на 1 гадзіну ў будучыню, як мінімум. Бяжым у маёнтак. Тут жа... пачакайце, гадзіннік ёсць звонку. Заўсёды, так? Ён жа працоўны тут. Каб я крокі просто не губляў. Так, ён працуе. Зараз амаль 9. Так. Амаль 9. Я пастаўлю на 10. Я не паспею хутчэй за ўсё. Так і не паспею. Ён ужо 9 будзе. Я пастаўлю на 11. Гэты... гадзіннік. На 11. Бяжым. Так. Люцик, что такое? Что здарылася? Рассказывай. Ходить меня учить. Так. Сёння лістапад. Лістапад. І атрымліваюць сёння 10, калі я правильно разумею, так? Ставлю на 11, я сказал, так? Будзе на 11. Пацвердзіць. Ён будзе адчынены на працягу 4 гадзін. У нас ёсць выбор.
У нас яшчэ ён будзе адчынены на працягу 4 гадзін праз гадзіну, так? З-за таго, што я літаральна там загадаў яшчэ больш, то гэта займе час. Трэба сачым за гадзіннікам. Пасля 11 у гульне нам патрэбна вярнуцца назад у бункер. Правильно же? Я нормально зрабіў. Так, зараз ужо 9, з-за таго, што як мінімум на гадзіну ў будучыню, я на 2 гадзіны ў будучыню задаў. Вітаю, вітаю. Містер Сінкен. Сінкер. Нешта сёння. Так, мы зноў маёнтку працягваем. Паглядваем на гадзіннік, трэба ў 11 будзе вярнуцца ў бункер. Калі я правильно зразумеў дзень, я мог неправильно здагадацца наконт дня. Блин, неправильны пакой браў. Там быў лепей пакой. Я мог яшчэ і гем зарабіць на гэтым. Ну ладно. Гасцевы пакой, вось гэта давайте, на крокі. Таму што яна паварочвае ўправа. Я жадаю, каб мне было больш варыянтаў. Я літаральна, у мяне опцый вельмі ну зараз я пакраху іх раблю больш. Добра, дарэчы, атрымліваецца. Яны закрыюцца вельмі хутка. О, выглядзіце, якая штука. Кожны раз, калі вы упершыню ўваходзіце ў кожную спальню, з гэтай маскай вы атрымліваеце 5 крокаў. Добра. Тут нешта ўсё не спакоўваецца. Яны не гуляецца нешта апошнім часам, я вось не ведаю, Люцик, чамусьці гэта. Незразумела, апошні некалькі дзён такі. Нейкі дзіўны. Чаму не на шашлыках? Ну, так атрымалася. Так, у нас ёсць магчымасць атрымаць сабе адразу 3 прадметы. Один прадмет і раскрыць праходы, альбо адчыніць абсерваторыю, якая дае бясконца накапліваюцца эфект у яе абсерваторыі. Я бы ўзяў абсерваторыю. Так. Там была подсказка мне на тое, што тут ёсць сакрэтка нейкая. Люцик, што такое? Была подсказка, што ёсць нейкая карысная рэч, якую невядома як здабыць. Так. Адзіная невядомая рэч, якую можна... Я бачу. Я зразумеў. Там на баку тэлескопа ёсць хованка. Нам патрэбна... Так, не тое. Бяром, паварочваем улева. Максімальна. Карысная рэч у Рондале. Не, ён зараз я просто нешта носіць. Ой, па хаце носіць кота. Так, я разгарну улева максімальна вось так. Тут ідэальнае месца для тэлескопа, для таго, каб яго опусціць. І там я яго і апушчу. І адтуль забяру тады. Потом, блин, придется яго потом назад яшчэ крутіць, не забыть. Люцик, что такое? Вось тут. Планетарыум. Калі вы скончыце дзень у планетарыуме, атрымайце 2 зоркі. Перманентна дадаць у мой пул планетарыум. Добра, і у меня новы пакой з'явіўся. Я зараз магу сабе заўсёды... Я магу скончваць дзень у асабістым пакоі і такім чынам атрымліваць сабе больш зорак. Зоркі — гэта перманентнае паляпшэнне, якое будзе пакрыху накаплівацца на працягу маіх забегаў усіх. Таму карысна імі карыстацца ў асабістасці, калі я не ўпэўнены, што я нешта карысна атрымаю. Ну, па тыпу, ёсць магчымасць браць абсерваторыю, бяры абсерваторыю, мне падаецца гэта. Так, ёсць, глядзім. 4 зоркі, і мы атрымалі сабе яшчэ... Мне цікава, ці накапліваецца гэты эфект, увогуле. Па тыпу, ці атрымліваю я зоркі папярэднія. Па тыпу, паўночная зорка адзін залаты, мне падаецца, не. Мне падаецца, гэта, зафіксаваная рэч. А што тады, калі я наберу максімальную колькасць зорак? Што далей? Дзіўна тады. Цікава, як гэта будзе. Так, праход далей. Давайте сюды. Што мы можам? Царква мне насамрэч самая карысная. Давайте вось гэты пакой. Я там закрыю сабе ўсё нахрен.
Я магу сабе атрымаць шмат крокаў, так? Я магу 10 крокаў атрымаць за тое, што я зайду вось у гэтае месца, так? Не, давайте, пакуль не буду. Царкву я не жадаю, таму што грошы сойдуць. Ну, усе яна просто заб'е. 253, 254, 255 і 0, 1, 2. Ну, так прыкладна. Цікава, дзе яно скончыцца. Цікава, дзе скончыцца. Мы можам разгарнуць камісарыят і зрабіць яго карысным для сябе. Давайте, блин, гэта 2 гема ўйдзе, так? Вось так, і 2 гема, але мы адчынім сабе далей праход. Вельмі шкада гэтых гемаў. Так. Без. Гэтыя малюнкі змяняюцца. А што за халера? Камісарат будзе зачынены з дня 12 па 16. Вы бачыце за клопаты. Сёння у нас у камісарыяце гэта гемы прадаюцца. Соль, молот і метал-дэтэктар. Метал-дэтэктар, дарэчы, карысная вельмі рэч, вельмі спрашчае. На жаль, 10 манет у нас адсутнічае. Цягнем наступны пакой. Дворык. Не. Блин, я не магу. Гэта каб здам. Так, у нас тут раптоўна ўсё закрылася. Давайте 2 прадмета у шафе. О, гаманец. Кожны раз, калі вы збіраеце 3 манеты, вы атрымліваеце яшчэ одну дадатковую манету. Окей, добра. Вяртаемся назад. Колькі часу зараз? Будем пробягаць скрозь галоўны пакой. 11 ёсць? Толькі 10. У нас яшчэ гадзіна ёсць да сейфа. І ўсё. Вы ведаеце, гэта... А, не, гэта не канец забега. Добра. Ну, гэта быў амаль канец забега. Літаральна просто херак, і у нас просто неудалыя пакоі. Але у нас ёсць яшчэ адзін выхад. Нам падшчасціла трошки. Ключ і гем. У нас есть яшчэ один проход. Налево. Это наша дверь. Гэтая дверь не... Калі там будет 2 тупика, нам кабзда. Ну... Калі ласка. Царква, сур'ёзна. Толькі я, блин... Ну ладно, царква без варыянтаў. Тут мы нічога не зробім. А, я абаронены ад эфекта гэтага пакою. Добра, гэта таму што я бункер узяў. Давайте вось гэты пакой возьмем. Лабараторыя. Эксперыментальныя гэтыя самыя эксперыменты над домом. У мяне ўпершыню по лабараторыі выпадае. Так, зараз я даследуем кожны. Так. Нотатка. Я звычайна працую у лабараторыях Сінка, але быў адправлены сюды на месяц, каб дапамагчы Муру з яго новымі тэстамі турбіны. Мне падаецца, мне патрэбна трошкі дапамогі. На працягу апошніх 3 дзён мне не атрымлівалася знаходзіць лабараторыю ў будынку. Сёння была першая, ну, мне першы раз гэта атрымалася. Калі ласка, хто-небудзь можа сказаць мне, ці гэта звычайна, і калі так, як мне зрабіць хоць штосьці? Перад тым, як я сюды прыбыў, мне расказалі, што... Расказалі аб тым, як працуюць дзверы, але я павінен сказаць, я не чакаў, што гэта будзе, што did not expect to be... Але не чакаў, што мне не атрымаецца трапіць да свайго працоўнага месца на працягу першага тыдня. Любыя падказкі ад маіх іншых даследавальнікаў былі бы вельмі карысны. Кімберлі Томпсон. Дзе хамяк, хто насыпае яму ежу. Дык вось, што цікава, усіх адправілі па дамах. На той момант, на той час, пакуль мы даследуем маёнтак, усіх адправілі па дамах. Я не ведаю, чаму яна
табліца элементаў, яна так выдзелена, ну, па тыпу я магу яе паглядзець. Это важна, хутчэй за ўсё. Давайте яе тады пакінем. Нататкі. Нагревание и охолодживание. Так, вода тая при 0,1-0,5 пунктах ППТ. Ну, я не ведаю, может быть в пунктах. Так, добра. Лед, пробка плавления, температура покаевая. Полностью тая перед нават покаевой температурой. Тест 205. Атмосферный тиск, 93 kPa, технічна, ні халера мне гэта не кажа. Ну давайте зробім скриншотик, няхай будзе. Чтобы гэта нотатка не значила, я так разумею, на потом будзе. Навошта гэта важна? Добра. Шмат чаго, шмат чаго. Ввогуле. Чамусьці часта, бачыце, вось абсалютна, ну, калі просто адключыць логіку пазла, так, а просто ўключыцца ў рэальнасць, это такія хімічныя формулы, розныя графікі, ну, дарэчы, што дзіўна, некаторыя вельмі базавыя такія рэчы ёсць. І раптоўна, у нас ёсць малюнак з гэтага самага, з маёнтка. Чырвоная лінія, якая перасякаецца на іншы малюнак з маёнтка. Не выклікае ніякіх пытанняў, не? Тут ёсць тэрмінал, ёсць яшчэ штосьці. Пачынаючы зараз эмейлы можна атрымаць толькі праз тэрміналы. Але эмейлы я ўжо глядзеў, эмейлы зараз уключаны толькі ў офісе. Мяне папярэджванне ўжо выдавала. Так, это вось чэл які. Браецца, я ўсё глядзеў, акрамя тэрмінала і вось гэтай нейкай машыны невядомай. Что ты такое? Так, гэта машина патрабуе дадатковай энергіі ад бойлера. Мне патрэбна знайсці бойлер, каб гэтая машина працавала. Окей, чтобы яна не рабіла. ППТ гэта 1 з 1000 і... Так, 1 з мільён. Дзякуй вялікі. Вітаю ў лабараторыі. Так, што ў нас ёсць? Подключиться до сувязі. Swan Song. Гэта, дарэчы, наш пароль. Я яго яшчэ памятаю, яго трэба ў нотаткі запісаць. Каб я не забыўся яго потым. Terminal password. Гэта мы даведаліся яшчэ ў папярэднія разы. Пароль. Swan Song. Есть, записал себе. Сувязі. Угу. Давай, подключайся. У нас есть зараз доступ до терминалу. Так, пошта не будет доступна. Только праз офис доступна. Это ладно. Блин, нечто не то натискаю. Доступ до терминала. Мы можем выдаленно атрымаць доступ до сховішча, тому что ён у нас зараз знаходзіцца там терминал. А нам ад яго нешта патрэбна? Не, не патрэбна, мне падаецца. Так. Глоссары, халера з ім. Объявление. Во, объявление. Угу. Дата не змянілася. Я неправильную дату выставіў на тэрмінале. Трэба пераставляць дату на тэрмінале. Зараз, ну, на гэтым, на сейфе. Я думаў, што 7 гэта па тыпу, калі ты атрымаеш гэты ліст, то бок ты ў той жа дзень. Але не, тады атрымліваецца. Калі па такой логіцы, калі яны адправілі той ліст, вось гэта, аб'яўленне. Калі гэты ліст быў адпраўлены ў дзень, калі яны скончылі, то атрымліваецца на наступны дзень, на 8-га, гэта быў мой першы дзень. Так? Не, яшчэ не wasted, яшчэ можам выправіць. Карацей, тады моя ідэя неправільная, але новая дата, новая тэорыя. Трэці дзень, гэта было 10-е. Так. 10-е. Сёння... Так, листопада. 10 листопада.
Так. 10 лістапада. І атрымліваецца сёння тады гэта у нас 6-й дзень, по-моему, так, і у нас атрымліваецца сёння 13 лістапада. Мне трэба пераставіць дату на сейфе. Але для гэтага патрэбна паглядзець, які зараз час. Зноў. Гадзіннік ёсць? Дзе-небудзь паблізу. Я думаю, што паблізу іх няма. Калі ласка, хоць адзін гадзіннік. Блин, мне придется идти назад, так? Ну, кроков у меня шмат. Я просто не ждаю гроши гублять, блин. Когда трохи. Давайте терминал спочатку оглядим все, и потом я вырашу, что мне робить. Як минимум, сейф не отчинится, то бок я неправильная теория у меня была. Так, сувязь, спыніць эксперымент, падрыхтоўка эксперымента і, дарэчы, што цікава, калі мы набярэм пэўную, калі ў лабараторыі выконваюцца эксперыменты, падвышаецца радыяцыя, калі радыяцыя перавышана, то у нас адключаецца, ну, усе нахрен дзверы зачыняюцца у маёнтку. Разумееце, так? Так, даследаванне. Ніякіх эксперыментаў не знойдзена. Логі эксперымента будуць даступны на наступны дзень пасля таго, як эксперымент быў зроблены. Добра. Эксперыменты падрыхтаваць. У лабараторыі вы вольны рабіць эксперыменты, тэстуючы і камбініруючы розныя механікі, каб ствараць арыгінальныя і унікальныя фічы для дома, якія будуць працягвацца да канца дня. Працягваем з эксперыментам. Так, я магу ствараць экспериментальные рэчы. Вы абіраеце, што будзе триггером і што будзе прыводзіць. Так. Так. Триггеры. Кожны раз, калі вы губляеце, выкарыстоўваеце 2 альбо гема на той, каб выцягнуць пакой, і можна зрабіць сабе эфект. А як жа хамяк? Ды з хамяком усё ў парадку. І наадварот, дзверы зачыняюцца, каб абараніць маёнтак, каб вышэй радыяцыя не падвышалася за пэўны ўзровень. Кожны раз, калі вы з'ядаеце яблык, што, дарэчы, даволі рэдкая рэч, перманентна дадаеце 1 залаты. Allowance, я так... Пачакайце, allowance гэта што? Што гэта лічыцца? Ангельская. Падкажы мне. Перманентна дадае мне нейкія залатыя. Што, дапамога? Што? Вашу надбаўку. Я не разумею, што гэта тады робіць. Ну, я бы жадаў, таму што бясконца, як бы, набіраць золата, гэта добра. Калі вы выцягваеце чырвоны пакой і дадаеце 1 залаты. Хутчэй за ўсё, давайте гэты эфект возьмем. Калі вы выцягваеце, драфціце чырвоны пакой, вы губляеце 5 крокаў, і потым атрымліваеце сабе 1 залаты перманентна. Я жадаю гэта. Таму што гэта будзе на зусім, я так разумею. Я магу палепшыць сабе гульню і спрасціць гульню на потым. Так, эксперимент пачаўся. Я не разумею, гэта яно зараз, ну, як яно апісвалася, так? Пасля таго, як эксперимент быў выкананы. Ну, напрыклад, эксперимент будзе працягвацца як доўга? Ён будзе толькі 1 дзень ісці? Я не зусім разумеў. О, дарэчы, раз такая справа, давайте ў тэрмінале же испытаем, як гэта працуе. У яго ж ёсць інфармацыя па... Вось, Swan Song. Там у тэрмінале была інфармацыя наконт гэтых, ну, наконт усяго ў гульне. Хамяка някак лічыць Фауст. Добра, дамовіліся. Трэба не забыць толькі. У мяне праблема, калі вось такое мы робім, што нешта мне на мою памяць разлічваць, то я такое магу лёгка забыць. Таму што імёны я забываю лёгка, але калі ў гульне можна літаральна змяніць назву, я хаця бы перад вачыма ў мяне ёсць, мне значна прасцей. Ну вось. Гласарык тэрмінаў. Лабараторыя альбо эксперымент, нешта такое мы шукаем. Эксперымент. Няма такога. Так. Лабараторыя шукаем. L тут пачынаецца і няма. Allowance. Што гэта такое?
Колькасць золата, якая выдаецца вам на пачатку кожнага дня. Яно звычайна пакідаецца ў пачатку дня на вашым... Ну, карацей, все, зразумею, як гэта працуе. Як мінімум глобальна. Толькі я ўсё яшчэ не бачу, мне бы хацелася зразумець, калі я павінен рабіць гэты эксперымент, то бок, ну, выконваць яго. Зараз, ну, па тыпу, у сённяшні дзень, альбо ў наступны дзень. Там нешта гаварылася пра іншы дзень. Не, пачакай, эксперымент было? Давай яшчэ раз. Я нешта не пабачыў. Блин, не тое. Давай. Ну, давай. Swan Song. Так. Лосарик. Эксперименты. ABCD. Estate. Exhaust. А, не, докладно, эксперимент. Не побачу. Я дочитав до Exhaust, чомусь тепер скачив про один радок, і потім пішла інша літера. Так. Experiment feature will last until the end of the day. Ага, эксперимента... То бок у гэтым забеге. У гэтым забеге. Мне патрэбна у гэтым забеге выцягваць чырвоныя пакоі. Халера. Ну, не вельмі прыемна, але добра робім. Так. Давайте яшчэ выцягваем. Нам патрэбна... Як, зноў жа, нам у ідэале зараз у гэтым забеге хаця бы адзін чырвоны пакой яшчэ выцягнуць. Абедзеная заля. Так, гэта тут толькі адзін праход далей ёсць. Тут жа нічога няма, так? Я нічога не прапусціў. Гараж. Во, вось, разгалініванне ёсць. Яно нам вельмі патрэбна. Вось, гадзіннік ёсць. Цудоўна. 12 зараз амаль. Ну, толькі пачалося 12. Нейкі дзіўны гадзіннік. Як ён можа амаль пачацца, калі... Ну, просто па выглядзе яго выглядае так, што зараз амаль 12. Але не 12, неяк дзіўна. Ну ладно, напрыклад, зараз 12 і пайшла гэтая гадзіна, так? Мне патрэбна паставіць на 2 увогуле, 2 PM. Выставляем на 2 PM тады, потому что на першым мы ўжо не паспелі. Сувязь з іншым тэрміналам у бункеры. Подключаемся. Так. Як ён можа быць адчынены, калі неправільны дзень? Ну, ты можаш адчыніць сейф на 1 гадзіну наперадзе, то бок у часе. Табе патрэбна дату і дзень. Ну, час і дзень, правильно указаць. І ён будзе праз час, ну, як мінімум праз час ты можаш паставіць момант... Чаму дзень няправільны? Таму што я зрабіў тэорыю, што ліст, які знаходзіцца вось тут, гэты ліст, я зрабіў гэта толькі па меркаванню вось гэтага аб'яўлення гэтым самым персаналу. Яно напісана 7 лістапада, так? Я палічыў, што гэта той дзень, калі я яго прачытаў, ну, калі я яго прачытаў канкрэтна, таму што гучыць быццам бы, ну, гэта самае. Там сказано было, што на ўвесь лістапад людзі адпушчаны. Я вырашыў, што, ну, можа быць, там 4 лістапада яны... Там узгадывалася 4 лістапада дагэтуль, таму я вырашыў, што 7 лістапада гэта дзень, калі я прачытаў гэты ліст, так? І што гэта 3-й дзень. І ён начынены на 3 дні тады. Ну, блин, я зараз блытаюся, я кажу нейкую лухту. Я палічыў, што 3-й дзень, калі я прачытаў гэты ліст, гэта 7. Але гэтая дата не змянілася. Я падумаў, што гэтая дата па тыпу подпіс сённяшняя дата. Насамрэч, гэта не сённяшняя дата, гэта дата, калі яны адправілі гэты ліст. Тады у лепшым выпадку, па маёй тэорыі, яны адправілі гэта за дзень да таго, як я сюды прыехаў у маёнтак. А прыехаў я, атрымліваецца, 8-га, так? А 3-й дзень, калі я прачытаў гэта увогуле, гэта было 10 лістапада. Сёння 6-й дзень, а гэта значыць, што сёння 13 лістапада.
Моя версія, што сёння 13 лістапада. Вось такая моя версія. Вось, сёння 13 лістапада, а я там указаў неправільную. І таму я зараз іду так, назад. Іду у доступ до тэрмінала. Не, ён не адчынены. Ты не зразумеў. А зараз, пачакай. Вось мы разабраліся з тым, што калі сейф будзе адчыняцца, да? Так? Мы разабраліся. Каб сейф адчыніўся, я павінен указаць час на гадзіну наперад ад бягучай. Так? Вось зараз по тыпу. Напрыклад, зараз 12, скажем так. Я павінен паставіць, зараз роўна 12, я павінен паставіць адчыненне сейфа як мінімум на гадзіну наперад у будучыні, як мінімум. Што, каб ён адчыніўся. І ён будзе адчынены на працягу 4 гадзін. Пасля гэтага ён зачыніцца. Гэты сейф, калі б я просто мог яго паставіць у мінулым часе, ну, просто паставіць любы час у мінулым, то тады я б просто выставіў любую дату, там, любую абсолютно дату старую. Я не магу паставіць мінулую дату, я магу паставіць толькі ў будучыню. І пры гэтым мне дакладна канкрэтна, таму я на гадзіннік глядзеў, мне гадзіннік патрэбны быў. Дарэчы, зараз за таго, што мы трындзелі, час ідзе даволі хутка. Мне патрэбна зараз зноў пайсці праверыць гадзіннік. Так, глядзім на гадзіннік. У мяне ёсць зараз 12, так, і амаль першая. На 2 яшчэ, можа, паспею. У мяне трохі часу засталося. На 2 паставіць яго. На 2 паставіць яго. На 2 паставіць. На 2 паспець. Вон сонг, пароль. Давай. У меня там не так шмат часу. Так. Подключиться до терминала. Активные терминалы. Меня цікавить бомбосховище. Подключаемся до яго. Давай. Хутчэй. Сейф. Выставить дату. 13. 13 на 2 п.м. Подтвердить. Так, ёсць. Ён павінен будзе праз паўтары гадзіны да, ну, праз гадзінку адчыніцца. Яшчэ будзем управляць. Галоўна крокі свае не прадзяўбаць да таго моманту, як... Так, крокі, дарэчы. Каб вярнуцца назад, мне даволі шмат крокаў патрэбна. Дзякуй вялікі. На Broken Age адпраўляецца 2500. Сёння, нагадваю, у нас скончваецца галасаванне, і скончваецца яно прыкладна праз гадзінку. Так, і я казаў, учора я казаў пра тое, што ў нас будзе адзін са стрымоў доўгі, альбо ў чацвер, альбо ў пятніцу. Ужо вызначыўся, заўтра будзе доўгі стрым, у нас будзе пятнічны стрым, як звычайна, то бок мы пагуляем у гульню, якую вы абіраеце, 3 гадзінкі, а пасля гэтага я зладжу, ну, пераключуся на свае справы. У мяне на выбар, ну, з таго, што ў мяне па планах было парабіць, я просто, ну, вольны дзень, і як бы я ўсё роўна буду нешта рабіць, я падумаў, што я нешта параблю на стрыме. Альбо пазаймацца перакладам далей, ён у працэсе, новая версія, і альбо падрыхтаваць ДНД у мяне на выходнае таксама будзе. І я яшчэ не абраў, што з гэтага, я хутчэй за ўсё вырашу літаральна пад настрой. ДНД мне ў любым выпадку патрэбна падрыхтаваць, і падрыхтаваць на суботу, таму хутчэй за ўсё будзе яно. Але ў залежнасці ад таго, як яно пойдзе, я, можа быць, хутка гэта зраблю, але я планую яшчэ і вам парасказваць, як я, ну, хітрыкі, карацей, чым я займаюся, як я гэта раблю. Вось, на прыкладзе падрыхтоўкі сваёй сесіі на суботу. Вось, так што хутчэй за ўсё будзе па ДНД падрыхтоўцы, і можа быць, калі я з гэтым скончу, можа яшчэ пераключымся і буду ну, далей займацца перакладам. Так, у нас яшчэ ёсць час у гэтым дні. 26 крокаў, 25 крокаў. І. Так, гэта... Ёсць. Пайшла гэтая гадзіна. Дарэчы, насамрэч, гэтая гадзіна даволі хутка прайдзе. Ось. Я просто не жадаю выходзіць з маёнтка занадта рана. Планетарыум. Калі мы скончым дзень тут, мы атрымаем 2 зоркі. Я жадаю атрымаць 2 зоркі. Але мне нельга атрымліваць, мне падаецца. Давайте планетарыум адчынім усё роўна. Глядзім, што за ён. Ёсць нешта? О, не. Магу прачытаць. Зоркі.
Расклад. А, вы паглядзіце-ка. Чым далей мы заходзім, 25 розных, 29. Ага. На 50 зорках новая штука з'яўляецца. Ну, як я бачу, чым вышэй мы забіраемся, тым больш разнастайнага мы атрымліваем. Так. Давайте я скриншотик это так само зроблю. Оп, раз. Там у той кнізе гаварылася толькі пра розныя сузор'і, але там прапускаліся вялікая колькасць. І зараз я бачу, глядзіце, калі на некаторых зорках, напрыклад, у нас быў прапушчаны там у той кнізе 6, 6 зорак. Дык вось справа ў тым, што ён будзе паказваць замест двух, гэтых самых сузор'яў, ён будзе паказваць 2 сузор'і. І бываюць выпадкі, калі ён паказвае да халеры сузор'яў. Это круто. Там ёсць адзінае сузор'е на 12 зорак, вось оно дрэннае. Дарэчы, калі я тут пачну, сёння 4 зоркі, так? Паўднёвы крыж, давайте-ка я пагляджу ў свае нататкі, у мяне ёсць? Я не рабіў скриншот тых сузор'яў. Блин. Трэба будзе нарабіць скриншоту яшчэ з той кнігі. Я не памятаю, што робіць паўднёвы крыж, потым близнюкі і зноў жа яны вось так нават спалучацца будуць 2 і 4, то бок як сума двух сузор'яў. Яблык фермера. Тут ёсць адна, якую мы не жадаем бачыць, Драксус мёртвы. Вось ён. Яго мы не вельмі жадаем бачыць, таму што ён тупікоў шмат дае. Але ён з'яўляецца не так часта. Ён з'яўляецца вось на 22 дзень, напрыклад. Ну ладно. Не дзень, выбачаюся. На 22 зорку. Мы зоркі збіраем. Калі мы ў планетарыуме скончым дзень свой, то мы перагарнем адразу з 2 на... з 4 зорак на 6 зорак. Карысна карацей збіраць іх. Так, гем забіраем. Колькі часу? Амаль палова. У нас яшчэ трохі часу ёсць. Не трэба просто спешацца бегчы туды, а то я прыбягу і вырашу, што я памыліўся. Даркрум. Мне патрэбны даркрум. Давай-ка. Эксперымент паспяховы. Я атрымаў сабе адзін залаты перманентна на кожны забег. На Broken Sword 1 адпраўляецца 1000. Дзякуй вяліка. Святло зараз не выключылася? Святло не выключылася. Добра. Мы ўжо гэтыя фатаграфіі разглядалі. Самае карыснае сярод іх была фота з... тут 2 фота. Вось тут можна было разглядзець 1128 пароль. І ў гэтага чэла на анатацыі было напісана, што зялёныя мемо яны фальшыўка, карацей. Неправда. Так, 16 крокаў засталося. У нас крокі скончваюцца. О, палавіння. Яшчэ больш верагоднасць чырвоных пакояў. Той момант, калі яна мне карысная. Нечакана яна мне дала яшчэ адзін, і мне больш верагоднасць выцягнуць яшчэ чырвоных. У мяне няма, на жаль, яшчэ і рыдлёўкі. Я бы мог выкапаць тут. 10 крокаў засталося. Халера. 10 крокаў. Мне падаецца, я прадзяўбаўся. Не магу дайсці да сейфа зараз. Вось я прыдурак. Я не дайду до сейфа просто. Мне патрэбна выцягнуць пакой зараз з крокамі. Раптоўна. Альбо, альбо... 10 крокаў. Ёсць верагоднасць яшчэ, што хопіць. Так, 10 крокаў. Ласка, можа ежа тут будзе дзе, а? Гэта я прадзябаўся. Пу-пу-пу. Ладно, так. Лічым крокі. 23, так? Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 крокаў. На вуліцы будзе 12, 13, 14. У мяне ёсць дастаткова крокаў. Так. 2 пакоі наперад. Мне нельга памыляцца з крокамі зараз.
Раз, два. Раз налево. Так, поехали. Прямо идем. Это конец забега ў любым выпадку. Але у нас зараз ёсць. Мы адчынілі за гэты забег абсерваторыю сабе як магчымасць. Мы лабараторыю, ну, абсерваторыя, лабараторыя. Мы атрымалі сабе два залатых на кожны дзень. То бок кожны дзень мы будем пачынаць яшчэ двумя дадатковымі залатымі. Гэта ачмурэнна. Вось, дагэтуль я сабе такога нават дазволіць і блізка не мог. Вось, і гэта будзе спрашчаць мае забегі, таму што я потым змагу, калі я так некалькі разоў паўтару і больш эфектыўна гэта зраблю, то я буду пачынаць даволі з вялікай колькасцю залатых. Дарэчы, коль залаты ёсць, давайте ў фонтан кінем. Оп. Я ж магу толькі адзін раз кідаць, так? Цікава. Дарэчы, наконт фонтана. Фонтан трошки несіметрычны, бачыце, вось гэтыя кавалкі ёсць. 1, 2, 3. Не, бачите, они как будто бы выпили на некие кавалочки. Кава. Ладно. Яшчэ 11 крокаў, гэтага нам хопіць да бункера. Я спадзяюся, з гадзіннікам я не прадзяўбаўся. Так. Сейф? Не адчыняецца. Неправильная дата? Альбо яшчэ рано. У мяне есть 9 крокаў, я могу сходить яшчэ проверить, як мінімум сходить проверить гадзіннік на вежы. Так, давайте гадзіннік проверим. 8 крокаў засталося. Семь крокаў засталося. Не, ён уже ўсё. Ужо 2. Неправильный день. Третий день был не 10 листопада, правильно? И сегодня не 13. Який сегодня день, блин? Просто вось гэты момант, гэты конкретно пазл мяне напружвае трошки дату перамудрыў. Дык у мяне не хапае трошки кавалкаў по тыпу. Дык 7, у сэнсе 7. 7 было, по тыпу кожны дзень гэта 7, думаешь? Это ж лухта. Ну, не можа быць кожны дзень 7 лістапада у гэтай гульне. У гульне, якая дакладна табе кажа, які сёння дзень. Па тыпу з пачатку твайго даследавання маёнтка. Гульня, якая любіць рабіць пазлы на матэматыку. Ну, па тыпу просто на складванне простых лічб. Не можа быць такого, каб яна была просто 7. Таму што 7 у гэтым тэрмінале ўжо было 3 дні назад. То бок гэтая дата, яна зафіксавана. Так. Монитор радиации. Так, не больше за 12 микрозивертов. Зараз 8 микрозивертов. Вось гэты эксперимент подвысіў радиацию. Цікава, як доўга яна будзе спадаць по тыпу, ну... Таму што, я так разумею, гэта нельга просто спаміць гэтыя эксперименты. До обсерватории я не дойду, хутчэй за ўсё, ну, відавочна, тут ужо, мне 5 крокаў засталося. До планетарыума, выбачаюся, не обсерватории, я сказаў про обсерваторию, насамрэч не, мы адчынілі планетарыум. До яго я не дойду, 1, 2, 3, 4, 5, ну, там яшчэ мне і праз поле прасцяў. Не, карацей, можна казаць, што конец дня. Конец дня, поехали новый. Што цікава, гульня называецца Blueprints. Так, гэта, каб сагучна было з Blueprints, па тыпу, то бок, схемы. 7 дзень пайшоў. Вось вялікімі літарамі напісана ў пачатку. Дзень 7, і кожны раз нам налічваецца новы дзень. Я ўпэўнены, што гэта важна. Просто настолькі ў твар тычуць гэтым. Так, дзе мои грошыкі? Давайте. Вось мой allowance.
Мастер Саймон, доброй раніцы. Мне стало вядома, што вам была дана дзённая дапамога, якую вы можете выкарыстоўваць у маёнтку. Калі гэта вам падыдзе, я буду пакідаць неабходную суму тут на ўваходзе кожны дзень. Калі вам спатрэбіцца штосьці яшчэ, калі ласка, не калі ласка, пытайцеся ў мяне. Нягледзячы на тое, што нас усіх запыталі не знаходзіцца на тэрыторыі... Так. Also from the premises. Нам усім запыталі не дапамагаць вам падчас вашага знаходжання тут. Я магу вас упэўніць. Я ўсё яшчэ асабліва... не premises. From premises during your stay. Карацей, нічога не рабіць на тэрыторыі маёнтка. Магу упэўніць вас, што я ўсё яшчэ асабіста даглядаю за маёнткам, што ён як мінімум працуе па сваіх базавых стандартах. I hope you will one day come to expect us. Што ў пэўны дзень вы будете чакаць ад нас. То бок, гэта стандарты маёнтка будуць падтрымліваюцца. Каб вы разумелі, яны проста вось гэта проста маёнтак. Ён тут людзі жывуць, як бы прыходзяць на працу. Жесть. Так, мы возьмем гэта літаральна адразу. З днямі тады мне не хапае дня. У мяне няма правільнага дня, я не магу гэта бункерным адчыняць пакуль сейф, пакуль я пра дзень не атрымаю інфармацыі. Магу праход сабе ўлева зрабіць альбо ключы гемы. Давайте праход улева. Давайте праход улева. Няхай будзе больш праходаў. Яблык. Дону. Калідор альбо пазл з гемамі. Пазл з гемамі я абіраю. Зноў мы ведаем уже пазл. О, пачакайце-ка. Шкло. Яно заўсёды тут ляжала, альбо яно толькі час тут з'яўляецца? Круто. Шкло можа быць карысным для пазлаў. Так... У скрыні, каля гэтай скрыні знаходзяцца гемы. Гэта можа быць праўдай, можа быць не. Скрыня каля гэтай скрыні кажа праўду. Абедзве скрыні каля гэтай маюць гемы. Гэтая скрыня хлусіць і гэтая скрыня хлусіць. А гэтая скрыня кажа праўду тады. Значыць, вось тут знаходзяцца гемы. Так, калідор. Калідор мне у такім выглядзе не падыдзе. Я разгарну... У ідэале разгарнуць калідор у один раз, як мінімум. Але гемаў шкада. Чакайце, гэта перманентны анлок у мяне, што я магу за гемы зараз? Гэта бласлаўленне, якое я атрымаў. Так, яно некалькі дзён трымаецца. Я за гемы магу паварочваць калідоры. Праходы свае. Так. Пакой пачынку, просто вольны пакой. Так, дадатковы пакой і ідзем далей. Абсерваторыя. Бяру яе. Паглядзім. Оп. Паўднёвы крыж. Сёння пакоі з 4 дзвярыма больш, верагодныя. Это добра. Сёння будзе прасцей рабіць праходы. Блин. О, лабараторыя. Давайте лабараторыя. Вітаю, лабараторыя. І адразу эксперимент полезем. Падрыхтаваць эксперимент. Так. Перманентных эффектаў няма. То бок у нас ёсць эфекты, якія можам атрымаць. Гэта выставіць нашыя крокі на 40. То бок, каб яны былі раўны 40. Гэта можа быць карысным, калі мы прычэпім за штосьці, што вельмі лёгка зарабіць, калі ў нас будзе мала. Можам нешта рабіць лёгка. Вось.
Яшчэ адзін, гэта атрымліваць ключ за кожныя 2 прахода ў вашым доме, ну, калідора ў вашым доме. У нас такіх калідораў не шмат, іх можа яшчэ не навыпадаць, так што гэта не вельмі карыснае. Дадаць невялічкую скрыню на ўваходзе. Гэта карысна, але на скрыні патрэбны ключы. Без молата скрыні адчыняць незручна, так? Яшчэ за кожную і триггеры на гэта. За кожную спальню, якую вы выставіце пасля вашай другой, то бок патрэбна 2 спальні і потым яшчэ кожная наступная будзе даваць штосьці. Не падабаецца. Кожны раз, калі вы з'ядаеце яблык, можна прычапіць за крокі, гэта будзе няблага. То бок мы можам абраць, ці робім мы гэта, ці не робім. І гэта ніяк не ўплывае, мне не патрэбна асаблівыя пакоі выцягваць тады. Просто мне патрэбна, каб яблыкі былі. Але яблыкаў можа і не выпасць. Мне падаецца, трэба проста забіць на эксперыменты ў гэты дзень. Наступныя 3 разы, калі вы адчыніце заачыненую скрыню, і гэта, ну, такое сабе, зноў жа. Скрыню там мы жадаем адчыняць кожны раз. Вось гэта прыкалдасная камбінацыя была бы. Кожныя 3 разы, калі вы адчыняеце зачыненую скрыню, дадаць скрыню на ўваходзе. То бок атрымліваецца, я толькі адзінае, пачакайце-ка, ён называе куфарам гэта і скрынь, і транк, ну, па тыпу скрыняй. Мне падаецца, гэта будзе супярэчыць трошки. Ну ладно. Можа розная тэрміналогія, то бок гэта 2 розных аб'екта лічыцца ў гульні. Ладно, тады адмяняю, я не буду рабіць эксперыментаў. Там нічога такога надзвычайнага няма. Я бы пакінуў. Сістэма бяспекі. А у нас ёсць там што-небудзь было? Так, пакаёўка, Dark Room мы ўжо глядзелі. Давайте пакой бяспекі. Тэрмінал таксама ёсць. Інвентар. Дзесьці я прапусціў одну скрыню у гэтым самым маёнтку. Ну добра, што нічого больш. Так, у нас 64 крока. Давайте, можа, выйдем на вуліцу. Мы зараз, блин, нормально мы так прокопаліся. Можа, ўсё што... Не, давайте наперад будем рухацца. Тут у нас што? Блакітная яны праўда. Это вось адсюль я выпісаў. Блакітная гэта праўда, а... О, там маленечкая подпись. Чырвоная мема з'яўляюцца хлуснёй, акрамя выпадку, калі яны напісаны рукою. Цікавая дэталь. Тут есть невеличкий подпись был. Добра. Это мы у маёнтку. Мы поглядели, мы 10 скрыночку пропустили. Давайте еще раз перепроверим. Тут может быть нечто. Античембер была адчынена и не патрэбна рычагоў на яе. Так. Так само правила маёнтка трошки тлумачыць. Давайте далее просовываться. А, у меня один ключ только и был. Greenhouse. Не могу. Mailroom, почекайте-ка. А это той, куди мне дошлють. Скриня буде... Что? Мне будет доставлена пачка, мне будет доставлена сюды на день пасля таго, як я выцягнуў гэтую пакой. Так мне патрэбна по тыпу 2 дні патрэбна выцягваць гэты пакой. Заказ размешчаны. Добра. Ліст. Саймон Пі Джонс, Маунт Холлі, Фен Аріс. Добра, Тата. Еліс, Фен. In fog we are lost, in fire we are found.
Это Червоний принц, як, ну, метка. Тут написано. Вітаю, сябра. А як там у тебе справу у твоем великом доме? У гэтым великім доме. Я думаю, што большасць людзей была бы даволі напужана быць адным у... гэта мне напісана літаральна, так? Гэта ж Саймону напісана, я правильно зразумеў? Гэта тата наш напісаў. Зразумеў, гэта тата напісаў Саймон Пі Джонс, гэта мы. Я забыўся. Я ўжо імя сваё забыў. Так, я думаю, што большасць людзей была бы напужана быць у адзінку на працягу такога доўгага часу. Але ў мяне ёсць адчуванне, што ў цябе ўсё ў парадку. Я магу ўявіць, што ты шчаслівы. Так, on the stage with the exploration and the opportunities for adventures that present themselves each day. Ну, карацей... Блін, зноў жа, з-за таго, што шмат тэксту, давайте я прачытаю, буду ліст чытаць, одну сторонку чытаць по-ангельску, і потым буду вам месседж передаваць, калі там ёсць нешта важнае для нашага пазла. As I'm writing this, you're currently in the garage, packing the tent. I wanted to try to post this letter before we depart tomorrow, so that it has a chance to arrive during your first few days on the estate, but with all the preparations, I'm not sure that I'm going to find the time. Ну, карацей, ён збіраўся правіць гэты ліст яшчэ, першыя дні, каб ён прыйшоў, але ён прыбыў толькі зараз. There is so much I want to say, and I'm sure I'll forget to tell you Friday night. Мы адпраўляліся... Пачакайце-ка, што за халера? Ён кажа пра пятніцу, так? У суботу, 7 лістапада, быў напісаны ліст, які сказаў, што вы, карацей, глядзіце, мы, можа, 7-й дзень і ёсць першы. Можа, я просто... Пачакайце-ка. Калі 7-й дзень... Мне падаецца, 7-й дзень і ёсць першы. 7 лістапада. Вось як я пераблытаў, я дадаў яшчэ адзін дзень і палічыў, што 10-е, так? Мне падаецца, 7-й дзень і ёсць першы. Гэта субота. 7 лістапада гэта субота. Так. У пятніцу, ён кажа пра пятніцу, а гэта пятніца, калі мы яшчэ не адправіліся. То бок атрымліваецца, што мы маглі прыбыць у суботу, маглі ў нядзелю прыбыць. Просто у нас няма дакладнага простага адказу. Якая сёння дата, блин? Гульня мне не дапамагае ў гэтым. Так. Ладно, давайте працягваць. Дарэчы, яшчэ цікава. Давайте я зраблю... Там ёсць СКР нейкі і 6789. Давайте я скриншотик этой штукі зраблю. І вось гэта мяне... Яе таксама яшчэ. Марка гэтая даволі дзіўная. Так. There is so much I want to say, and I'm sure I will forget to tell you Friday night. Sometimes it's easier for me to just jot this stuff down. You're yelling at me right now to come bring you a pillowcase. Hold on a second, I'll be right back. I can tell you're really excited, but I think you might feel a little guilty about being so happy the day after the funeral. Наступний день після поховання. Так, окей, добре. Believe me, I know how long Uncle Herbert worked on setting this up for you, and I know from our conversation just how much happiness this final project brought him. So do both of us a favor, be excited. Ён вибачаюся, зачепився за мікрофон. Ён літаральна піша ліст, калі мы збіраліся ў пятніцу. Мы ў пятніцу у дзень мы збіраліся, і ён перад адпраўкай нас па тыпу... Ён пісаў ліст літаральна ў той момант, калі мы збіраліся. Але ён жадаў, што напісаць гэта цалкам, думнікі выкласці, таму што яму складана час часу гэта патлумач. Такі тата. Я думаю, усе ляснутыя. Вось. І ён літаральна прырваўся пісаць ліст, калі мы паспыталі яго прынесці яму рэчы. І атрымліваецца, ён помер у чацвер, по маёй логіцы, глядзіце. Ён помер, Герберт, пахаванне было Герберта у пятніцу, атрымліваецца чацвер. Чацвер. І гэта атрымліваецца у нас якое 5 лістапада? Пахаванне 5 лістапада. Пахаванне 5 лістапада.
Пахаванне адбылося 5 лістапада. 6 лістапада мы збіраліся ў пятніцу выехаць. 7 лістапада мы альбо прыбылі сюды, альбо мы прыбылі пазней. Я думаю, што мы 7 лістапада сюды прыбылі. У маём так. Мая тэорыя. І тады я магу паспрабаваць яшчэ версію, што 7 лістапада гэта якраз такі першы дзень нашага прыбыцця. Можа быць такое. Спрабуем потым. The house really is amazing. I know it's been almost 7 years since we were last up there, and I'm really curious to hear just how much you remember from those summer trips. You've always been smarter than me at this kind of thing, so I'm not sure how much guidance or inspiration I can offer before your trip that will actually be useful to you. Despite my best intentions, I'm sure that on Friday I'll end up leaving you with a few of my overused cliche expressions when we say farewell. Later, alligator dad. Postscript. Get some sleep each night and don't spend all your time each day playing Dirgy Blocks. Окей. Так, ну добре. Там, у принципі... Окей. Не то, каб... Ну, мне падказка па даце ёсць, але я не ўпэўнены, што я зноў не пераблытаў нічога. Так, нататка. Чырвоныя нататкі заўсёды хлусня, акрамя выпадкаў, калі яны напісаны рукою, і там знізу яшчэ подпіс. Калі ласка, верніце ўсю карэспандэнцыю і пакеты, накіраваныя Daniel Wayne to sender as he is no longer is employed with our staff. Did they ever prove he was the one that stole the Baron's mail? Так, калі ласка, верніце ўсю карэспандэнцыю і пакеты, якія былі накіраваны на Дэнні Рівейна, там адправителем, таму што ён больш не працуе ў нашым маёнтку. Ці яны калі-небудзь даказалі, што ён быў тым, хто скраў пошту барона. Давайте я зраблю скриншот. Гэта нататка чырвоным напісана, так? Чырвоным напісана. Сказана, што чырвоныя нататкі хлусня. Акрамя выпадкаў, калі напісана рукою. Гэта праўда. Гэта нататка праўда. Яна ж рукою напісана. Ну, па-тыпу, я думаю, што гэты шрифт маецца на ўвазе рукою. Utility Room Fusebox. Fusebox. О! Больше дэталёвыя інструкцыі будуць апраўлены электроннай поштай на адрес кліента, які быў прадстаўлены. Так, натисните любую кнопку вышэй, каб актываваць блакітнае. Так, я раблю скриншот дакладна. Я зараз на всякі выпадак пройдуся яшчэ увеличальным шклом. Глядзіце, вось гэты эвак, які мы у фьюзбокса бачылі. Натисните сіні індыкатар каля чырвонага індыкатара, каб актываваць фіолетавыя. 5 фіолетавых індыкатараў патрэбна. А як чырвоны індыкатар атрымаць на той менюшке? Ну добра, напрыклад, я просто бачыў, што іх толькі зялёненькім можна рабіць. Яны ніколі не пераключаліся ў мяне неяк па-іншаму. Это дзіўна. Нам трэба будзе знайсці тады яшчэ раз гэты фьюзбокс і паспрабаваць на ім натрыкаць нешта. Таму што ён на нешта ўплывае, я толькі не разумею, на што. Нам невядома. Калі ён будзе пад рукой, можна будзе наэксперыментаваць штосьці. Так. Што у нас ёсць? Давайте выберемся з маёнтка зараз. Альбо... Не, давайте далей глыбей у яго забяромся. Што скраў хамяк. Блин, у мяне не хапае... Ён не просто хамяк, ён як там было? Фауст. Хамяк Фауст. Усё скраў. За тест температуры, блин, кавалкаў пазл становіцца ўсё больш, чым далей мы забіраемся, так? А адказу значна больш не становіцца. Цікава, дарэчы, вось гэтая штука, яна будзе захоўвацца, па-тыпу там будзе новае штосьці ў той хованцы? Мне падаецца, не павінна, правильно быць? Давайте паспрабую яшчэ раз зазірнуць, каб упэўніцца. Недастаткова.
Не, нічого, мені падаецца, я просто буду марнаваць час, калі так буду рабіць. Один раз достали і хопіць. Так. Ой, не той бок. Ну і мені падаецца уже без розніцы, які бок крутіць он там. Разгарнуто зусім. Яшчэ один раз. Няхай будзе так. Так, у мяне ключа няма, так? Мне ў любом выпадку прыйдзецца вярнуцца назад, каб здабыць сабе ключ. Блин, я не туды пайшоў. Я бы жадаў яшчэ на вуліцу выйсці, пакуль мы там будзем. Я пройдуся по гэтаму самому, по вуліцы і адчыню гэты бакавы пакой. Ну, вулічны, карацей. А, вось і скрыначка, на якую у мяне таксама ключа няма. Цудоўненька. Давайте один покой вытягну. Не буду заходить у яго, потом зайдем. Комиссариат. Предметы на продаж. Гема у мяне ўсё роўна няма. Калідор, няхай будзе. Таму што тупіковы ствараць сабе ты жадаеш менш, як мага менш. Тупік павінен быць вельмі карысным, каб такога ждаць. Ну і пакуль у нас... Оп. Я закіну яшчэ. Я не ведаю, навошта я гэта раблю. Але можа быць да чагосьці прывядзе. Так, тут у нас. Давайте вытягнем тое, што мы не вытягвалі. Рутселлер. Ён можа больш верагодна, што нам будзе чаго выкапаць. Трейдинг пост, прадметы на продаж. І зноў гэтае самае. О, давайте святыню. Просто я ўсе золата зараз кіну ў святыню. Просто так. Так. Забраць залаты, а можа лепей не. Я так разумею, блин, а тады атрымліваецца мне патрэбна. А я не магу закінуць сюды яшчэ больш. А давайте забяром. Мы былі прокляты. На бліжэйшыя 2 дні. Халера. Кожны раз, калі вы выцягваеце гэтую самую. Карацей, што б мы не рабілі, мы зараз жопа. Бліжэйшыя 2 дня будуць жопай. Я магу табе кінуць яшчэ назад залаты? Не? Ты разлаваўся? Усё. Халера. Бліжэйшыя 2 забегі будуць ні аб чым просто. Можна просто скіпаць 2 бліжэйшых дня. Добра, ну зато ведаем, як гэта працуе. Грошыкі мы не забіраем са святыні, і гэта злуе гэтую самую. О, дарэчы. Вось эту марку давайте разглядзім. Мораджай 4 цента. Званці of Yorn. Давайте яе яшчэ. Я зраблю 2 нават скріншота, то вам не вельмі бачна. Таму што маркі таксама адрозніваюцца, і яны могуць быць важнымі. Ну гэта каб здаць. Зараз літаральна, што б я не адчыніў, я буду штосьці губляць. Рыдлёўку я забіраць не буду, таму што гэты прокляты ўжо ран. Просто можна забыць на яго. Праклён спрацаваў. Вось ты ў нас што? Тут нешта можа быць схавана? Я не бачу нічога незвычайнага. Не. Ні халеры няма. Опа, ты что такое? Ключики. От машины. Что? Окей, давайте. А калі нам пашчасціць, нам трэба... Гараж не будзе выцягнуты зараз. Вось у чым праблема. Давайте паспрабуем знайсці гэтую, як яна... Фьюзбокс гэта. Калі яго выцягнем, то яго выцягнем абавязкова. Архівы. Давайте архивы попробуем вытянуть. Все равно мы губляем усё. Архівы хотя бы можна, может быть, тут нотаточка будзе якая. Архівы, дарэчы, сюжэтныя архівы больш за ўсё. Нягледзячы на тое, што выглядае, што архівы гэта звычайна нейкая праблема. Ну, архівы, пардон. Чырвоныя пакоі, карацей, што яны праблемныя нейкія.
Насамрэч не, чырвоныя пакоі яны даюць больш за ўсё падказак на наступныя нейкія падзеі. Там выглядае толькі вось тут можна нешта разабраць. Август. Мэрігольд перамагае. І тут шмат. Зноў. Давайте так, зноў жа робім як па-старому. Я чытаю і зачытваю толькі тое, што супер важна, ну, што мне падаецца важным, таму што можа быць нешта важнае я прапушчу. Marigold wins Herald Literary Honor. Popular children's writer Marianne Marigold adds yet another feather to her scholastic cap when she discovered on Thursday that her picture book, Swimbird, has been chosen as a Herald Literary Medal Illustrated Book of the Year. This is Marigold's second time winning this prestigious honor. The previous medal was, of course, for her debut effort. She was no stranger to the public eye even before her literary success. The niece and closest living relation of Baron Sinclair, Mary began using Marigold as a pen name to free her from the political associations that one might make with the Sinclair family. Яна з дома Сінклер. Гэта яна Marigold. Так. Марія, гэта Мэрион Marigold. Гэта у нас, давайте, гэта можа быць важным, але не зараз, не ў моманце. Гэта жонка Сінклера, я так разумею. І яна пісала кнігі. Гэта яна? Не яна? Я не вельмі запомню яе твар. Вось, яна пісала кнігі. Вось, пад псевданімам. Яна пісала пад псевданімам Мэриан Marigold. І выиграла медали розныя. Swimbird, author, never considered herself success. By Gail Hermes, Herald staff writer. She confided, "My son was the one that actually got me to start writing. I had always challenged myself to never tell him the same story twice at bedtime. And so as we ran out of books we owned, my imagination had to take over from there." Marigold was elaborated in previous interviews that her debut book, Red Prince, is based on her son and his inflexible love of the color red, a statement that has been held with much skepticism by the many pundits that viewed that book as a rather thinly veiled political critique of the Royalist Party and their unwavering blind loyalty to the throne. Окей, цікаво. Зараз знову спливає Червоний принц. Нагадую, гульня називається Блакитний принц. Так. Ёсць кніга Чырвоны прынц, якую я напісала для свайго сына. Так. Так. Пачакайце-ка, яна не жонка, пачакайце-ка, яна ніс. Ніс, гэта у нас хто там? Трысы Геральда? Не, там не пра Трысы Геральда. Вітаю, Родак. Так. Атрымлівае... Не, пачакайце-ка, яна не жонка, яна ніс. Ніс гэта племянніца. Вось. Яна племянніца барона была. І яна пісала кнігі пад псевданімам Мэриан Marigold. Яна напісала кнігу, яна пісала, што яна пісала свае кнігі для свайго сына. Яе сыну вельмі падабаўся чырвоны колер. Яе сыну вельмі падабаліся новыя гісторыі. І ў пэўны момант у іх скончыліся кнігі, усе магчымыя кнігі, якія толькі яна магла яму прачытаць, таму ёй прыйшлося пачаць пісаць кнігі для свайго сына. Яна напісала кнігу «Чырвоны прынц». Marigold кажа, што ён проста база для яго сына, ну, база, аснова для яе кнігі быў яе сын, якому вельмі падабаўся чырвоны колер. Вось, але крытыкі ўспрынялі гэтую кнігу як кнігу палітычную кнігу наконт таго, што гэта тонка скрытая палітычная крытыка партыі рэалістаў, кансерватараў, ну, рэалістаў, карацей, і іх сляпую лаяльнасць трону. Так, хто-небудзь ёсць там? Не бачу. Давайте буду рабіць скриншоты гэтага, тому што мне падаецца, гэта Чырвоны прынц неяк важны для разумення ўсёй гульні, я так разумею. 86-га. Publisher and author detained by Red Guard questioned.
Caleb Manning and his publisher Philip White were 2 of 3 dozen names that appeared on a leaked dossier naming them a person of interest in the Trinsdale bombing that killed 4 people last Tuesday. Although no group has come forward to officially take responsibility of the attack, it is widely believed by authorities to be the work of the insurgent group RLCF, who also call themselves the Children of Blackwater. Окей, чаму гэта ўвогуле тут знаходзіцца? Гэта яе Каліб Мэннінг і яго паблішар, я забыўся, як яны. Тыя, хто публікуюць, карацей. Філіп Вайт быў двое з 3 дзесяткаў імёнаў, якія з'явіліся на дасье, якое назвалі, на які было значна людзі выдавец. Ось, дзякую вялікі. Так. У Тринсдейле адбылося выбухі, якія забілі 4 чалавек. 2 чалавек забралі. Каліб Мэннінг і Філіп Вайт. Мэннінг. Это імя тут не узгадваецца, то бок гэта па тыпу як увогуле быццам бы не звязанае. Нейкая групоўка RLCF. Дзеці чорнай вады. Як это ўвогуле звязана? Ніводная групоўка не пацверджала сваю прычаснасць да гэтага, але ідуць, есть, як это? Шмат хто верыць у тое, што гэта былі RLCF. Ruffington Press was quick to dismiss the rumors in a statement released on Friday, maintaining that the popular author and Mr. White were simply victims of an unfortunate happenstance, whatever that means. That would not be the first time that the publishing house has defended a rogue employee. 3 years ago, an associate editor with the company was arrested for criminal conspiracy, though the charges were later dropped. Это зноў жа, што у працяг гэтай жа тэмы, але яно ўвогуле не дадае нічога, не чапляецца за любую інфармацыю, якую мы ведаем. Я нават прапушчу ў тлумачэнні. Marigold drops publisher. Local author and popular personality Marianne Marigold has announced a split with her long-term publishing partner, Ruffington Press, citing personal reasons. The announcement came after the arrest last week of fellow author and colleague Caleb Manning, whom Marigold has past referred to as her mentor, friend, and confidant. Marigold is the third prominent writer to distance themselves from the publisher this week. Marigold пакідае выдаўца, то бок вось гэта важна. З-за таго, што яе сябра, вось гэта Калеба Мэннінга, арыштавалі, там, што? Па персанальных прычынах. Але чым яна павінна? Так, ладно. Manning and White на Press Function. Давайте буду рабіць скриншоты, але я не упэўнены. Просто раптоўна можа стаць важным інфармацыя любая. Так. Was seen at the corner suspicious bag under the Abrazana, weighed down a local mare. This is the third major last year. It is anticipated charged by the Crown. Manning was the last. The trial begins on Tuesday, which is expected to last up to with the grand treason. Это наполову выразана нотатка з неполнымі словамі, я нам сэнс нават не перадам. Увогуле наконт гэтага самого суда абмеркавання. No trace is discovered of Cinca Hayres, but search continues. Mary Matthew Jones, the author and illustrator whose fanciful stories are written under the pen name Marianne Marigold, was last seen by a close friend around 3:45 p.m. Friday, getting into a carriage after a late luncheon date at the 100 Bells Tea Room in Trinsdale. Mrs. Jones never arrived home and the carriage driver cannot be located. Family and local authorities are very concerned but have not deemed the case foul play. It's an out-of-character incident at this point, and we are seeking information. Яна знікла у пэўны момант, просто без следа. Мэри Мэтью Джонс. Пачакайце-ка. Яна племянніца, атрымліваецца, барона, таму яна не носіць імя Синклера. Priceless jewels stolen in Dramatic Royal Museum heist. Увогуле раптоўна, увогуле не звязана. Скрадзена драгацэнныя камяні з музея. Thieves in the royal capital of Fan areas have broken into one of the crown's fabled closed exhibits. These lavish rooms have historically been reserved exclusively for the use of the aristocracy and high peerage, and access has never been granted to those outside noble circles.
At least not until today, as local police and forensic experts have been spotted in virtually every corner of the museum grounds, dredging for clues. Карацей, ну я вам літаральна два сказы по типу нейкія камяні скралі ў музеях, гэта самае важнае. Давайте ўсё роўна скриншот буду рабіць, бо халера яго ведае. Я ўвогуле і справа адразу скриншот раблю, потому что я не ведаю, што гэта можа быць карысным. Так. The museum authorities say they were alerted in the middle of night by reports of several masked intruders seen breaching the south wall and brandishing firearms. The intruders broke into the museum, subdued the royal guard, and disabled the security system. By the time the militia arrived in the scene, the burglars had simply vanished. Although an official registry of the lost jewels has not been publicly announced, among the treasured artifacts rumored to be stolen is a renowned ruby crown of Orvinda Aries. The priceless crown jewel whose material worth pales in comparison to the historic value. If these rumors are true, the evidence might suggest that the theft was politically motivated. Яны скралі, карацей, гэты самае, каралеўскія, як гэта, з кароны, як гэта, драгацэнныя камяні з кароны. Рубіновая корона Оринда Эйрес. Палітычна матываваная па тыпу крадзеж. І ўсё, і на гэтым архіў скончваецца. Што нам гэта дало? Ні халеры пакуль не дало, я не ведаю, куды гэта пракласці ў гульне. Ну, нам просто, я без кантэксту. Есть яшчэ што-небудзь у архіве? Так, я жадаў пабачыць гэты самы архіўны флор-план. Што гэта значыць? Ага, это я не ведаў, што там будзе, так? Царква, забярэ ў мяне ўсё золата. Мне не падабаецца. Блин, что ж такое? Давайте кроки возьмем. Оп, гем. Які мы згубім імгненна зараз просто, тому що мы зараз амаль, щоб мы не адчынялі, мы губляем штосьці. Так, заплатили грошики. Халера з ім, ладно. Калідор, нехай будзе. Вот эта нотатка. Давайте я ее сфотографую. Леди Клара Эпсон померла в 83-м. Это может быть... Уже я покрыху начинаю думать, что все важно. Библиотека. Незвычайные планы, звычайно. Ну, когда из библиотеки тягнуть, то мы незвычайные планы будем отрабатывать. Я могу вверх подняться? О, я могу вверх подниматься. Круто. Библиотека. Давайте библиотеку глядим. Записы Маунт-Холлі. Часовые записы. Агульный час. Так. 5 гадзін, 8 хвілін. Гэта тое, колькі мы нагулялі. 7 дзён. Найдаўжэйшы дзень быў 1 гадзіну. І ў сярэднім дзень у нас за 44 хвіліны. Так. Записы. Колькі выцягнута. Пазлы. Окей, добра. Не вельмі важная інфармацыя, шчыра. Я думаю, у бібліятэцы будзе нешта гэткае. О! Маунт-Холлі Скрэпбук. Што гэта такое? Это мои успаміны по типу, я так разумею, так? Ага. Ну, карцей, што мне больш падабаецца? Што я пазбіраў? Маркі. Калекцыя марак. Добра. Цікава, навошта яны. Абсерваторыя. Ну, карацей, просто моя статыстыка па гульні. Маркі толькі могуць быць карыснымі, каб мне не збіраць іх. Але я нарабіў скриншотаў, таму можна жыць і без гэтага, без неабходнасці хадзіць туды. Так. Можа, тут усё ж такі штосьці ёсць. Дадатковае чытанне. Так. Вялікая колькасць інфармацыі. Калі вы жадаеце прачытаць больш наконт асаблівых пакояў у вашым доме, калі у нас контексте R, каб выцягнуць яе.
Там я читаю як придурак зараз. Карацей, можна хутка праглядзець інфармацыю па пакоях. Ну, па тыпу, які пакой дзе. У нас адчынены, напрыклад. У нас са звычайных пакояў не хапае... дарэчы, на іх ёсць нумары. Глядзіце, блакітныя нумары. У нас не хапае яшчэ цэлага шэрага іх, так? У нас і тут таксама блакітных пакояў не хапае. І тут блакітных пакояў не хапае ў вялікай колькасці. І гэта ўсё блакітныя... пачакайце, чаму яны усе... зразумеў. Блакітная гэта лічыцца пакоем. Так. Канкрэтна блакітная лічыцца пакоем. І пакой нумар 46 гэта якраз таки тое, што нам патрэбна. Апісанне гэтага пакою, дарэчы, ідзе, што паміж ім і пакоем нумар 46 ёсць нейкая сувязь. Нам патрэбна туды трапіць, каб какую-небудзь падказку атрымаць. Спальні, праходы амаль усе. Зялёны пакой мы амаль не выцягвалі. Крамы таксама. Чырвоныя пакоі збольшага ўжо павыцягвалі. Знойдзеныя планы яшчэ дадаткова вось абсерваторыя. Знешнія пакоі таксама і ўсё. Тут нічога не напісана. Нотатка. Так. Промо запиту бібліятэкі Маунт-Холлі. Кнігі, перыядычныя выданні, запытаныя ў гэтай форме, будуць выцягнуты і будуць у наступны час, калі вы выцягнеце гэтую бібліятэку. Кнігі. Sightseer's Guide to Reddington. Эндрю Дейл. Swinburne ад Мэриан Мэригольд, вось якраз такі кніга. Зафіксаваныя зоркі Ричард Уіт. Гісторыя Аріндзі. Мануал помпавай сістэмы EPCV. І стратэгія драфта. Архітэктурны дайджест. Давайте Swinburne, давайте гэтую кнігу. Паспрабуем гэтую кніжачку выцягнуць, бо яна якраз таки ўзгадвалася. У нас хутка скончваецца галасаванне на заўтра, на пятнічны стрым. У нас у лідарах Baldur's Gate 1. Самы момант зараз у вам накідаць яшчэ пунктаў, калі вы жадаеце абраць нешта іншае. Давайте ўвогуле спіс лідараў крыху прагляджу. Спіс лідараў у нас. Baldur's Gate 1 56 600, Disc Elysium 55 500, то бок вельмі недалёка ад яго. Elder Kings, які 2 у нас мод для Crusaders Kings 3, які дадае The Elder Scrolls у стратэгію, карацей, робіць The Elder Scrolls стратэгію. 45 500, Broken Sword першы 40 тысяч і Devil May Cry 5 на 5 месцы 31 тысяча. У нас даволі зноў у нас новая хваля такіх гулін з вялікай колькасцю пунктаў на іх атрымліваецца. Я калі дадаў аўторкавыя стрымы з рулеткай, гэта трошки прыбіла, але там самі па сабе яшчэ яны і паскончваліся, так што яшчэ паглядзім. Яно як бы аўторкавыя стрымы робяць тое, што патрэбна, але ў мяне была я трохі бянтэжуся тое, што яно можа быць не суперэфектыўна. То бок, ну, як бы яно рандомна, дае шанс маленькім гульням, але ў той жа момант, калі гульні набіраюць да халеры балаў, у нас можа быць аўторкавыя стрымы таксама па топ-5, напрыклад, пачынацца, таму што занадта яны ўперад убягаюць. Ну ладно, гэта ў любым выпадку рандом, так што ён не кантраляваны, як вы бачылі, выпадаюць і гульні за 3000, і за 6000, і нармальна, як бы, ну, шансы ёсць ва ўсіх. Таму так, калі вы зараз спрабуеце нешта прасунуць на першае месца, у вас застаецца апошняе менш за 10 хвілін. Калі так паглядзець, ужо 8 хвілін засталося. Шоурум. Дарагія прадметы на продаж. Але гэта замкне і сёння забег гэта скончыць. Давайте шоурум няхай будзе. Няхай будзе. Што у нас тут можа быць? Дарагія прадметы, так, кажаце? Опа, ты что такое? Гэта бронзалетка. 60? Это ж немагчыма так просто накопіць. 80, ё-моё.
Гэта ж не за адзін забег, я так спадзяюся. Ну, па тыпу, я як мінімум зраблю сабе алаўанс вельмі вялікі, таму што зараз набраць 10 манетак гэта просто не халера сабе. А калі ім гэтым гульням вагу аднолькавую зрабіць, або гэта не зусім шчыра будзе. А глядзі, яцька гаспадар, варыянт неблагі, то бок, ну, зрабіць па тыпу ва ўсіх роўныя шансы, але я жадаю займацца, чаму зроблена перавага трошкі ў тыя, якія ў топе, потому што тыя, хто ў топе, гэта людзі рэальна прасоўвалі пэўны час, то бок гэта матывуе людзей закідваць, ну, па-першае, пунктаў, так? Па-другое, гэта значыць, што людзі дакладна пэўны час жадаюць гэтую гульню і рэальна накіроўваліся на першае месца. І пры гэтым гульня, у якой мала балаў, на яе з'яўляецца матывацыя закінуць трошкі больш, нягледзячы на тое, што яна не залезе на першае месца. То бок гэта падштурхоўвае дынаміку канкрэтна выкарыстоўвання балаў, то бок канкрэтна карыстанне балаў. Вось, таму і яшчэ логіка такая. Ну, глобальна я ўспрымаю пункты канала як вашае жаданне. То бок вы ваше жаданне і ваша магчымасць у той жа момант. Вы, калі у вас шмат балаў, гэта значыць, што вы часта глядзіце мяне, так, і вы бавіце час на канале, і гэта значыць, што вы мой глядач, вы чалавек, якому цікава мяне глядзець, так? Вось. І гэта значыць, што чым больш у вас гэтых пунктаў, тым больш як бы вы бавіце тут часу і бавіце гэты час са мною. Такім чынам гэта лагічна было бы, што перавагу аддаваць, я не жадаю па тыпу закрываць кам'юніці ад усіх, хто жадае прыйсці. Я жадаю, каб людзі проста, якія тут шмат часу бавяць, каб у іх быў нейкі бонус за гэта. Якраз такі яно чым больш балаў было закінута на гульню, гэта значыць, што гэта тыя людзі, якія якраз такі былі, гэта можа быць група людзей, напрыклад. Нагадваю, вы можете па групоўкай прасоўваць адну гульню, гэта вам не перашкаджае. Не абавязкова браць сабе там сваю асаблівую нейкую прапушваць. Вось, вы можете ўзяць тую, якая ўжо ў ёй спісе, і дапамагаць прасунуць. Гэта працаваць групай у гэтым выніку значна прасцей. Збірацца ў групу, нават калі вы не той, каб можете шмат глядзець, вы як можете групоўкай як бы прасоўваць. Гэта таксама рашэнне як бы. Таму што я разумею, не ў усіх ёсць магчымасць глядзець заўсёды. Вось, у кагосьці будзе менш. І атрымліваецца, што чым больш пунктаў гэтых закінута на адну гульню, так, то тым атрымліваецца больш, гэта больш, скажем так, жаданне кам'юніці. Яно адлюстроўвае, паказвае жаданне кам'юніці пабачыць штосьці, так? І тады і куды мне ісці супраць гэтага жадання. Вось, ну гэта просто пісаць, я не той, каб супярэчыў там, о не, ты неправільна зразумеў, там, не, я дакладна просто хацеў падзяліцца тым, якой логікай я карыстаюся, калі я раблю гэтыя вынікі. То бок, таму пункты канала для мяне, я заўсёды падыходжу, што пункты канала я не выдаляю, таму што гэта, скажем так, не паважаць ваш час. Ну, гэта не павага да вашага часу, таму яно закідваецца і ніколі не дастаецца адтуль. Акрамя выпадкаў, калі гэта было, ну, дзеля мемаў, ну, можа быць такое. Вось. Дарэчы, з дайсамі я вось не ведаю. У нас жа ёсць па тыпу увесь стрым усе мяўкаюць. Я думаю, гэта перанесці на штосьці. У мяне ёсць, па-моему, імёны тых, хто закідваў, трэба глянуць. Можа быць, перанесці на штосьці. Прыходзьце да Рудзі прасоўваць Sims. Так, дарэчы, у Рудзі з'явілася таксама галасаванне. Мы перанеслі ўжо, я забыўся. Так, уже перанеслі, добра, цудоўна. У Рудзі таксама з'явілася галасаванне, літаральна на гэтым месяцы, на гэтым тыдні, і вы можете да Рудзі таксама заходзіць у яго браць гульні. Яно не зусім такое, як у мяне. Ён абірае дзве гульні на свой выбар па свайму жаданню у галасаванні, і вы можете дадаваць опцыі, але опцыі, скажем так, там фіксаваная цана. Прасцей прыйсці да Рудзі пабачыць, але калі жадаеце пабачыць, во што Рудзі гуляе і абраць яму гульню, то вы можете прасунуць сваю гульню таксама. Alien Isolation атрымлівае 1000. Шыра, наконт Alien Isolation, мне падаецца, зараз я пагляджу, мне падаецца, там яно час ад часу з двукроп'ем ёсць. Яцька гаспадара, зараз я хуценька пагляджу, пакуль час ёсць перад канцом галасавання. Так, Alien. Так. Что? Что? Чого? Нешта яно мне... Не ведаю, нешта мне там падказвае, што я нешта змяніў, нічога не змяняў. Alien Isolation... не, ўсё ў парадку, як гаспадар, без праблемаў.
Усё на месцы. У нас до конца галасавання менш за 3 хвіліны, калі вы жадаеце нешта прасунуць наперад. Нагадваю, што на заўтра гэта галасаванне у нас будзе толькі на топ-1, то бок тая гульня, якая апынецца ў самым-самым топе. А заўтра у нас будзе рулетка, у якой мы вызначым нейкую гульню рандомную з усяго спіса, якая выпадзе на рулетцы. Гэта будзе заўтра. Заўтра яшчэ у нас одна штука. Наш заўтрашні стрым не зусім звычайны будзе пятнічны. Мы 3 гадзінкі пагуляем у тое, што пераможа. І пасля гэтага я буду займацца сваімі справамі, але я буду займацца імі на стрыме. І ў мяне дзве рэчы, якія хацелася б займацца. Гэта пераклад і падрыхтаваць ДНД. ДНД мне ў любым выпадку патрэбна падрыхтаваць да суботы, таму я хутчэй за ўсё буду рыхтаваць гульню на ДНД і паспытаю сваіх гульцоў, калі ласка, не глядзець гэты стрым. Вось, калі ласка, пазбегніце гэтага. Але вось, ну я думаю, я буду падрыхтоўку рабіць. І калі падрыхтоўка, насамрэч падрыхтоўка займае 20-30 хвілін да гульні на 4 гадзіны ў мяне, але я буду тлумачыць усё, таму яна можа расцягнуцца на 1,5-2 гадзіны. Можа быць, мы нешта просто абсалютна дзеля прыкалдэса пакажу его, як, напрыклад, горад прапрацоўваць, напрыклад. Новы горад вы ствараеце і прапрацоўваеце яго ідэю. Я пакажу, чым я карыстаюся, як, напрыклад, прадумваць гарады, якія будуць сюжэтна звязаныя. Пры гэтым у мяне сістэма не падрабязная. Ну, вы пабачыце, карацей. У мяне вельмі, ну, за час я шмат адкуль набраўся розных ідэй. Усё, што я падрыхтоўцы тэхнікі, якія я выкарыстоўваю ДНД для падрыхтоўкі, яны не мае. Я просто сабраў для сябе калекцыю таго, што мне зручна і чым мне прыемна карыстацца. Вось, гэта інструменты ад розных людзей з рознымі мэтамі і прапрацаваныя за, ну, на працягу ўжо 7 гадоў падыход. Ось, дзесьці штосьці сабой яшчэ мадыфікаваны. У нас амаль скончылася галасаванне, менш за хвіліну засталося. Ось, я зараз спецыяльна дам часу канцу галасавання адбыцца і потым працягнем далей блюпрынца. Вось, так што заўтра у нас будзе доўгі стрым, 3 гадзінкі звычайнага пятнічнага стрыма, і потым далей я буду сядзець, ну, просто будзем трындзець. ДНД, калі зраблю хутка, то пераключуся на пераклад, будзем перакладам яшчэ займацца. Паглядзім, наколькі мяне хопіць, таму што, можа, я стамлюся і такі, я лепей пайду сваімі справамі. Ну, потым просто не размаўляць, карацей, адпачыць. Так, до конца засталы последние секунды, апошнія, амаль у нас, і у нас пераможца. Так, наша гульня на пятнічны стрым захавалася Baldur's Gate 1. Заўтра будзем першы Baldur's Gate гуляць. Мне яшчэ яго сёння праверыць патрэбна будзе, упэўніцца, што з ім усё ў парадку, бо гульня стараватая, яна там на Infinity Engine, і з ёй можа быць... не, пачакайце-ка. Гэта самае. Нармальна ўсё было з Planescape, таму я думаю, ўсё будзе нармальна з першым Baldur's Gate. Так, пагуляем першы Baldur's Gate. Я, дарэчы, яго не праходзіў і другі, з яе траблаў не будзе. Арыгана, з-за таго, што ты прасоўвала гэтую гульню, мне пытанне да цябе. Мне лепей запусціць мадыфікаваную гульню, якая адначасова і першы і другі Baldur's Gate, альбо арыгінал. Ось. На твоё меркаванне, таму што для мяне абодва варыянта падыходзяць. У мяне, па-моему, было ўсталявана і тое. У мяне ў Гогі ёсць арыгінал, а мадыфікаваную трэба пашукаць у інтэрнэце. Ось, бо яна не прадаецца, наколькі я ведаю. Яе толькі знайсці ў інтэрнэце можна. Для тых, хто не ведаў, першы і другі Baldur's Gate можна прайсці як адну гульню. Гэта даволі крутая фіча. Яна літаральна адна гульня унутры адной, ну, яна просто адна гульня. Вы можете падарожнічаць паміж лакацыямі першай і другой часткі. Як зручней. Я не думаю, што мы выцягнем абедзве часткі на стрымах. Ну, можа быць, на будучыню, няхай будзе. Я не вельмі ўпэўнены. Ёсць, па-мойму, розніцы ж няма ніякай. Паміж гэтымі двума версіямі розніца нулявая. То бок, можна праходзіць першы Baldur's Gate спакойна, потым, ну, пераключыцца на другі Baldur's Gate, але мод, ён, па-моему, асабісты. То бок, там патрэбна... Прыкалдос у тым, што персанаж пераносіцца. То бок, ну, самае кайфовае ў гэтым, што пераносіцца персанаж, яго можна мацаваць далей. Вось у гэтым прыкалдос, не? Я просто, зноў жа, я нюансаў не ведаю. Мне падаецца, нешта ў першай трохі падшліфоўвалі. Ага, пасля таго, як ужо мод выйшаў і мод не паспявае, так? Давай тады, добра, я тады возьму версію з Гога, якая яна ёсць, і там паглядзім. Калі што, я, можа быць, там канверты, якія захаванняў ёсць на мод, альбо нешта такое. Можа быць, просто можна запіхнуць і нармальна працаваць будзе. Давайте паглядзім. Супер дарагія рэчы.
нам не патрэбна плаціць гемы за тое, каб выцягваць гэты самыя планы. Я не разумею, гэта на зусім па тыпу і мне перманентны анлок. Гэта ж кабзда, гэта ж ну супер моцна. Але я так разумею, гэта для лейтгейма такая штука. Я ў ванільную версію гуляла літаральна 20 гадоў таму, пару разоў, потым гэта заўсёды былі зборкі модаў. А трэйлер, о, вы бачыце, там жа трэйлер ёсць. Так, зараз будзе трэйлер. Чакайце, зараз будзе. Прыняць гэтыя самыя. Baldur's Gate. Зараз я вам пераключу сцену. Не хвалюйцеся. Так. Enhanced Edition. Gameplay трейлер. І на колькі? На 1,5 хвилини. Добре. Ёсць Enhanced Edition, карацей, трейлер. Ось яго мы зараз зробім. Зараз я вам переключу. Переключаемся на YouTube. Переключаемся на ось гэта. Переключаемся на ось гэта. І у вас ёсць ён. Ага. Давайте я вам... За рекламу мне YouTube не платите, нахрен я найдуть. Оп, покуль без яго посидите. Зараз реклама пройде. Так. Забывся, треба спочатку було його відчиняти. Так, ось. Есть. Вертаю. Повинно быть все на месте. Ой, не то. Где-то там. Трейлер. Поехали. Гука нема, коли что. Это нормально. О, пошло. Make your way to the friendly arm inn. My hotel's as clean as an elven arden. I was hoping you would grant me the honor of cutting down these impertinent mortals. You! Hey, you! Yes, you! I don't see anybody else around here. I will show you justice. Stand and deliver, that my hamster might have a better look at you. Well, if you wants to go strapping with your snab, you'll first have to give up the socket. Flaming! Or, possibly frosty. Death! Ось она. Брама Балдура. Першая. Такие у нас трейлеры, гульня старая. Так, давайте я вернусь одразу на сцену попереднюю. Так. На блюпринца. Гульня Baldur's Gate першы, зроблены па правілах AD&D. Гэта першыя два выдання, наколькі памятаю, канкрэтна ў ёй было другое выданне D&D. І выкарыстаны сістэма баявая адтуль жа. І, каб вы разумелі, у першых старых выданнях в D&D гэта трошкі захавалася зараз у бягучым, ну, у бягучай рэальнасці, так? Але бойкі тады былі супер доўгія. І асабіста на першых узроўнях. То бок, чым вы больш высокі ўзровень, тым больш, ну, тым хутчэй ішлі бойкі. Яны, скажем так, у старых выданнях D&D бойкі ў пачатку ішлі доўга, таму што стаяць два чэла у полі і не могуць адзін у аднаго трапіць. Яны проста стаяць і херачаць па паветру. Так, вельмі доўга.
вельмі складана трапіць у ворага. Чым вышэй узроўні, тым лягчэй трапляць у ворага, у іх хоць і становіцца больш здароўя, але хоць ты трапляеш часцей, але ну зноў жа здароўе, і з'яўляецца больш заклёнаў і становіцца больш выбару як гульцу. Пры гэтым у старых АДНД, каб вы разумелі, чарадзеі, ну увогуле ўсе класы, якія могуць каставаць штосьці, яны былі зусім слабенькія. Ну на першых узроўнях гэта былі людзі, якія такія, ну сёння пастаю-ка я просто ў старонцы. Але, напрыклад, візард ён у канцы станавіўся, ну чым вышэй узровень, тым больш адбітым ён станавіўся. Гэта літаральна, ну супер клас такі пад канец, але ў першыя ўзроўні ты просто нічога, ты бескарысная ні навошта. І яшчэ цікавая рэч, у АДНД раней класы ствараліся не так, як вы зараз ось прывызвычаліся гульцы, ну гэта можа варта ўвогуле пакінуць на стрым па Baldur's Gate, я вам расказваю гэтую гісторыю. Вось, але давайте коротенька. Раней, каб атрымаць сабе клас у чымсьці, вы павінны былі атрымаць сабе дастаткова характарыстык для таго, каб узяць гэты клас. Каб атрымаць некаторыя класы, вам патрэбна было ісці па галіне класаў, то бок у вас клас такі-то, вы, калі падымаеце дастаткова ўзроўню, вы атрымліваеце магчымасць узяць такі-то клас, альбо у вас дастатковую характарыстыку, можете мультикласавацца і гэтак далей. Там мультикласы яшчэ абмежаванай расай, напрыклад. Дадатковы клас, мультиклас мог зрабіць, па-моему, толькі чалавек. Нешта такое я зараз могу наблытаць вам на размовляць. І глядзіце, якая справа. Характарыстыкі базавыя вам бяруцца у ДНД з кітка кубоў. То бок гэта і будзе, дарэчы, у Baldur's Gate. Вы павінны кінуць кубы, і як вам выпадзе, вось такі у вас персонаж і будзе. І каб нарадзіцца, скажем так, каб мець магчымасць быць чарадзеем, вам патрэбна выкінуць дастаткова высокія характарыстыкі. Baldur's Gate гульня спрасціла гэтае правіла трошкі, а ДНД паскладаней у гэтым сэнсе было. Ось. І атрымліваецца, што чарадзеямі і візардамі, чаму, і гэта, дарэчы, вельмі укладвалася ў сусвет, чаму не кожны другі чарадзей, так? Падавалася бы. А справу мы такім пытаннем зараз не задаемся. А тады гэта было тлумачэнне таго, чаму большасць людзей у гэтым сусвеце проста звычайныя людзі. Таму што характарыстык недастаткова. Ну, ты не нараджаешся з нейкімі звычайнымі характарыстыкамі, каб нават паспрабаваць быць чарадзеем. Вось такая цікавая штука. Зараз бягучая ДНД дазваляе вам рабіць тупога чарадзея без праблемаў. Ну, гэта ён нават яшчэ і будзе карысным. То бок ён тупаваты, ён будзе слабаваты, але будзе карысным. Тактыка на першым узроўні. Адзін бегае навокал ворага, а іншыя спрабуюць у ворага трапіць. Ну, гэта аб'юз сітуацыі, так можна. У троне бала можна было ўжо да вялікага ўзроўню дайсці і выклікаць Армагеддон. Так. Мультикудуал для розных раз былі. Вось я не памятаю дакладна нюансы мультикласа і дуал-класа, і ў чым іх адрозненне, я шчыра не памятаю. Я яшчэ памятаю, што была галіна. Напрыклад, вы не маглі проста так узяць друіда. Каб стаць друідам, вы павінны быць пайсці ў чарадзея, і потым нешта ўзяць ваяра, по-мойму, клас. І тады толькі вы маглі стаць друідам. Нешта такая вось сітуацыя. Пры гэтым яшчэ былі правілы на тое, каб стаць друідам. Калі вы жадалі падняць клас архідруіда, вам патрэбна было перамагчы папярэдняга архідруіда. Таму што колькасць архідруідаў у сусвеце абмежаваная. Вось. Калі вы хацелі атрымаць сабе больш высокі клас з друіда стаць архідруідам, вы павінны былі перамагчы папярэдняга архідруіда. Ось такая. Альбо перамагчы, альбо вы павінны былі заняць месца гэтага архідруіда любым іншым чынам. Падаецца, мультиклас шоў паралельна, а дуал ты пераходзіў з аднаго на іншы і першы пераставаў у цябе развівацца. Ну, нешта такое. Я зараз гэта не ўзгадаю, мы, можа, будзем разбірацца па ходу. Ну, яшчэ даволі шчыра, дурацкая сістэма тако, ну, яна незручная кабзда. Вось, мне значна больш падабаецца пераапрацоўка ўжо пасля трэцяга выдання ДНД. Зараз бягучае выданне 5-е, нагадваю. Так, давайте глядзець яшчэ. Бранзалетку мы паглядзелі. Ключ адчыняе ўсе звычайныя дзверы за 80 залатых. Хранограф. Калі вы выцягваеце, вы можете Што? Яшчэ раз? Так. 24-каратны хранограф. Калі вы выставляеце пакой, вы можете перамотаць час. Пасля таго, як выцягнулі, я не разумею. While drafting, you may rewind time after drawing new floor plans. You are more likely to draw tomorrow rooms while drafting. Я не разумею, як гэта працуе, ладно. Срэбраная лыжка.
Калі вы атрымліваеце крокі ад таго, што вы ядзіце, атрымліваеце ў 2 разы больш крокаў. Окей. Ну, гэта ўсё супер дарагое, супер лакшары, у нас нават і блізка такога няма. Так. Ідзем у знешні пакой, ідзем на вуліцу. Ну, гэты забег, дарэчы, запораты ўжо. У мяне няма ключа, ну, прокляты, карацей, пакой. Прокляты забег, охрана яго. Дзе столькі грошкаў узяць? Я думаю, што гэта якраз такі для лейтгейма. Прадметы, якія, калі вы тут ужо даўно ў маёнтку, калі ўжо не важна, ну, вы ўжо настолькі доўга, што вам патрэбна дапамога. Я думаю, гэта штука, каб альбо спрасціць праходжанне лейтгейма, альбо і адначасова дапамагчы тым, хто захрас тут. Ну, ім складана не шчасціць, напрыклад. Ну, я гэты пакой ужо выцягнуў. Это ўсё тады, у мяне дзень канец. Таму што выхадаў няма. Ну і ў выніку ў бліжэйшыя 2 дні будуць, дарэчы, а не аб чым. Так што давайте call it a day. Усё, канец дня. Так. Наступны дзень. Этот дзень таксама будзе пракляты. Там 2 дні сказана. Ну, можам сачыць за праклёнам, дарэчы. Моя бягучая версія, што 7 лістапада гэта быў першы дзень майго прыбыцця. Гэта моя зараз бягучая версія наконт таго, які сёння дзень. Гэтым мы зараз і займемся. Адразу ідзем на тэрыторыю і глядзім. Так. Дарэчы, ну, з-за таго, што праклён яшчэ на гэты дзень, як мінімум. Я зараз за крокі ўвогуле не бянтэжуся, я не думаю, што гэты забег будзе добры. Адразу выкіну манетку ў фонтан, не ведаю навошта, але я зраблю. Усё роўна, няхай будзе. Просто кожны дзень будем кидаць па манетцы. Пакуль я не ведаю, што адбудзецца. Я не ведаю, там трубы зламаюцца у фонтане. Так. Няма гэтага самага як ён, бункера, таму вось гэта давайте. Прадметы. О! Дэтэктар. І што гэта? Што это такое? Купон. Кніга купонаў. Захавуйце 1 залаты на кожнай пакупцы, якую вы робіце на тэрыторыі маёнтка. Ну, такое сабе. Вітаю, Оуч Патэйто. Для тых, хто, ну, увогуле, давайте бягучы стан у нас у блюпрынце. Мы за сённяшні стрым сабралі яшчэ цэлую купу інфармацыі. На жаль, большасць з яе няма куды прыкласці. Мы атрымалі яшчэ сабе новыя пакоі, якія можна адчыняць. І, ну, зараз мы бегаем з праклёнам. Перманентных анлокаў у нас ніякіх не з'явілася, а для тых, хто ўвогуле не ведае, што адбываецца, гэта гульня пазл, у якой мы спрабуем знайсці 46-й пакой. Па краху мы разбіраемся ўсё больш і больш у механіцы гульні, і забегі нашы становяцца ўсё хутчэй і хутчэй. Але гэта ўсё... Так, гэта нататку я ўжо чытаў. Але гэта ўсё як бы вельмі умоўна. Так, давайте золотые заберем. На Макса Пейна отправляется 500. Дякую вялікі. Детектор, ну гэта на яго металлодетектор, так? На грошыкі металлодетектор. Логічна. Так. Ёсць? Наперад. Вось гэта давайте. Металлодетектор ўсё яшчэ працуе? О, залаты. Добра. Металлодетектор ачмураны рэч, мне вельмі падабаецца. Забег. Праклён. Ну, зноў жа, калі мы выцягваем пакой, мы губляем шмат чаго. Мы кожны раз нешта губляем. Халера карацей. Прадметы на продаж. Давайте зазірнем. Думаю, прадметы на продаж. Гемы. Молот. І абутак. Ну, такое. Оп. Яшчэ монетки. Чакайте, за 7 я... Не, больше не куплю за гэта. Обсерватория. Обсерватория карысна. Нават не глядзячы на... Блин, у меня гема не хапае на обсерваторию. Я не могу назад разгарнуться. Ну,
Ну, тады, давайте, вось гэты ключ. Няхай будзе ён. Оп. Трэба уважліва глядаць пакоі. Я, блін, мне падаецца, вельмі шмат прапускаю карысных прадметаў. Офіс. Блін. Чаму мне гемаў не хапае? Халера. Ладно. Да. Добра, ідзем назад. О, да рэчы. Блін, а гемаў мне не хапае, таму што я мог бы набыць гемы, але я іх не набываў. Давайте 2 гема набудзем за грошы. О! Вось, 3 гема набылі, таму што мне ёсць купон, які эканоміць мне грошы. Офіс таму што вельмі карысна мне. Так, это у нас ужо ўсё заблакавана. Ідзем далей. Прыехаў пакет. А што я кнігу заказаў? Альбо што ў мяне за пакет? 2 гема і набор адмычак. Ага. Добра. Час ад часу можна адчыняць нармальныя дзверы. Эта нататка захавалася такая ж, як і была. Эта штука тут также... Брейкер мне, дарэчы. Гэты, ну, карацей, штука, якая з пробкамі. Коркамі. Ось яна мне патрэбна ўсё яшчэ. Так, выцягваем давайте яшчэ пакой. Давайте трошки пашпацыруем усё ж такі, паспрабуем. Нічога тут не змянілася, не бачу новых прадметаў. Опа, маска. Карысная. Вось пазл. Працягваем далей. Ладно. Гэты пазл у гэтым пакоі, нагадваю, як мінімум адна скрыня будзе з праўдай, адна будзе хлусіць, і ў адной знаходзяцца гемы. Это кажа, гемы знаходзяцца ў белай скрыні. Толькі адна скрыня мае гемы. Гэта праўда, гэта скрыня, якая кажа праўду. Астатнія 2 невядома, так. Толькі адна скрыня праўду кажа. Толькі адна... Каб гэты пазл сышоўся, патрэбна, каб гэтая была, ну, казала хлусню. Толькі адна скрыня кажа праўду. Атрымліваецца, гэтыя 2 скрыні кажуць праўду, і гемы знаходзяцца ў белай скрыні. Так? Атрымалася. Добра. Пакой бяспекі. Ну, давайте паглядзім. Няхай пакой бяспекі будзе. Так, што у нас тут? О, залаты. Металлодетектор. А, чому ранейшая рэч? Так. Добра. Тэрмінал нам... На тэрмінале мы можем толькі паглядзець, колькі прадметаў у маёнтку. Нічога не прапусціў, усё сабрана. Добра. Абсерваторыя. Вось зараз я яе выцягну. Таму што яна паляпшаецца з часам. Это карысна вельмі. Чым больш я зазіраю, тым больш у мяне паляпшэнняў. 1 гем і пара гэтых самых куфараў дадалася на ўваходзе. Давайте пакуль... ну і гэта, дарэчы... не, яшчэ не канец, яшчэ забег можна працягнуць. Дворык гэты, давайте. У мяне брыдлёўку. Рыдлёўкі не бачны. Тут 2 месца можна дзе карыстацца. Кухня не патрэбна. Давайте просто вось гэта пакоем. Ключ і гем. І ўсё, я так разумею, так? Калі рыдлёўку знойдзем, то будзе што выкапаць. Зараз пойдзем у галоўную залю і адчынім тыя скрыні, якія там ёсць. Так, где там? Вось вы. Раз. Прадмет. І ён, по-моему, што ён дае? Ключы ад машыны. Блин, ідэальна было бы знайсці машыну, таму што я ніколі не бачыў
Ну, мы ніколі не адчынялі яе. Оп, колькі ў мяне ўсяго. Давайте я зараз пайду ў краму. У мяне 20 монет. Я не спадзяюся, што я адчыню, ну, атрымаю сабе там 30-40 монет і больш у гэтым забеге. Таму я лепей выкарыстаю гэта. Так, абутак. Я думаю, на гему просто выкарыстаць вот десятак. На кожную упаковку. Блин, зараз мне карысней было бы по одному гему набываць, я зараз зразумеў. Это была помылка. Давайте яшчэ молот, каб адчыняць скрыначкі было танна. Ось, выкарысталі наше золото. Так. Падалося. Подумал, золото лежит. Так, пакуль мы ў гэтай пакоі, давайте праверым, ці ёсць у нас нейкія прадметы ў маёнтку яшчэ засталіся. Няма, мы ўсё сабралі. Добра, працягваем. Альбо я не туды пайшоў. Бойлерная. Гэта важны пакой. Там лабараторыя не працуе, ну, одна штука ў лабараторыі не працуе без бойлернай. Давайте ў бойлерную. Упершыню мы яе ўвогуле адчыняем, это наш першы раз. Это пераключэнне. Так. Гэтая штука ў зялёным. Так. Яны, што гэта робіць? Яно ідзе ў бойлер, так? У гэтым сэнс. Дзіўныя прылады. О, тут можна пакапацца таксама на бойлернай. На жаль, у мяне няма чым. Рыдлёвачка дзесьці засталася, невядома дзе. Ага. І там масток зачынены. Я туды не магу трапіць. Цікава. Давайте адразу адчынім наступны пакой, раз такая справа. Мне карысна даркрум адчыніць. Каб працягнуць далей падарожжа, але я ў яго не пайду. Так, глядзім. Гэта штука ідзе ў бойлер. Гэтыя 3 ідуць у бойлер, так? Вось яна. Але там яна ідзе з чырвонай рэчы. Я не разумею. Так, добра. Тут мы можам пераключыць. Оп. І гэта павінна быць. Гэта пускае масток. Гэта адпраўляе у бойлер. Раз. У бойлер ідзе. Там увогуле незразумелая халера. І гэта яшчэ. Ты у нас што? Не, мне падаецца, гэта двухступенчатая пазл. Гэта павінна было опусціць масток. Але ён зачынены. А што я тады магу рабіць? Як мне дайсці да бойлера? З гэтага боку яно зачынена. Каб трапіць туды, мне патрэбна бойлерная, гэта каб зда. Глядзіце, каб бойлерную штосьці з ёй зрабіць, так, мне патрэбна, каб яна, бойлерная, апынулася ва ўдалым месцы, і я мог прайсці з таго боку. З таго боку я зараз прайсці не магу, таму што там зачынена. Так? То бок бойлерная павінна быць адчынена. Гэтыя дзверы павінна быць, ну, каб праход у яе можна было трапіць з іншага боку. Так? Гэта дзеля таго, я апускаю масток, і потым я магу адчыніць гэтую браму. І тады я магу прыйсці з таго боку ў бойлерную. Калі я прыйду з таго боку, вось з той дзверы ў бойлерную, то тады я не магу спусціцца ўніз. І гэта замыкае ўсё адно на сябе. Можа, тут ліфт працуе? Так, вось гэтая штука. Не. Так не спрацуе. Добра. Атрымліваецца, мне патрэбна з іншага боку заходзіць у гэтую халеру. Інакш не атрымаецца ні халера. Нічога не будзе працаваць.
О, пачакайце-ка, а калі так? Оп. І мне патрэбна проста ў пэўны момант яе спыніць, так? Ва ўдалы момант. Неўдалы момант. Так. Яна працуе, мне тады я могу запусціць. Не, пачакайце-ка, можа быць гэта вырашаема. Можа быць вырашаема. Так. А мы ведаем, як доўга, дзе там зазор будзе? Раз, два, тры, чатыры, пять. Не халеры мне. Патрэбна трапіць неяк удала. Мне падаецца проста на шчасце вось так вось зрабіць і ўсё, і не замарочвацца. Так, гэты бойлер працуе. І ён падае далей, так? Ён падае далей, я магу перадаць гэта на ліфт. Не, ўсё працуе. Можна самастойна як бы гэта вырашыць. Ліфт запушчаны. Браму можна прыбраць. Так. Брама адчыняецца. Зараз я магу опусціць масток. І бойлер яшчэ адзін запусціць. Ёсць і гэты бойлер. Ты накіраваны на гэтыя дзверы, якія заблакаваныя былі, але там няма ніякага праходу. Гэта лагічна. Так. Бойлер часткова працуе. Так, мне зараз патрэбна яшчэ далей запускаць іншыя трубы. У чым твой сакрэт, бойлер? Так. Навошта ты такія цікавыя? Вось так робім і вось так робім. Ёсць. І гэта падымае масток, і там дзверы у нас ужо адчыненыя. У выніку гэта ідзе ў бойлер, І тут я магу перанакіраваць таксама ў бойлер, правильно? Усё, павінен бойлер працаваць поўнасцю. Але я не памыляюся. Усё ёсць, усё на месцы. Актываваць. Добра. Бойлерная працуе. А чаму такі? Вось гэта яшчэ цікава. Глядзіце. 1, 2, потым пропуск 1, 2, 1, 1, 2, 1. 2, 1, 1, 2, 1. Што гэта? Быццам бы марзяначка нейкая. Ён актываваны, і можна перанакіраваць яшчэ. Управа і ўлева. Што гэта? Давайте хаця бы наперад. Штосьці працуе. Я не ведаю, што я зараз зрабіў, але гэта штосьці адбываецца. Паглядзіце, ў чырвоным пакоі. Запрацавала. Бачыце? Круціцца. Я нешта запусціў у маёнтку. Нешта важнае. Я не ведаю, я нейкі пакой просто адчыніў усляпую. Детектор? Что мы тут? Где? А, вось. Это важное, блин. Так, Вестхолл. Давайте яго... Ёсць, можна брейкер гэта зрабіць. Гараж. У меня есть ключ ад машины. И гараж 100%. Забег усё роўно прокляты, таму пофиг. Ключ падыходзіць до машины. Диск апгрейд. Планаў. Уставьте ў адзін з тэрміналаў, каб перманентна апгрейднуць адзін з вашых планаў. Окей. Это гучыць няблага. Нататка. Крыстав, гэта трэці раз, калі у месяцы, калі ты і машына былі зніклі under your services were required. I don't care how long you have been driving for his lordship, your absence must be accounted for. Третій раз
За месяц ты машина знікаеце. Чаму? Чаму падкрэслены трэці? Ну, блин, нік. Це бескарысная штука. Так, яшчэ метал? Дзе метал? Ось. Ось яшчэ працуе. Дзе метал? Ключы? Ключы цудоўна. Ачыняйся. А чаму? Чаму ты не ачыняешься? Я ў неправільнай пазіцыі гараж стаіць у мяне? Электрычнасць у гаражы адсутнічае. У папярэдні раз гэта спрацавала, таму што я ўключыў гараж, электрычнасць у гаражы. Фьюзбокс у мяне быў. І тады я змог выйсці на вуліцу. Так, у любы тэрмінал. Ідзем да тэрмінала. Гэта зараз першапачатковая здача. Пофіг на ўсё астатняе. Ідзем да тэрмінала, апгрэйдзім нейкі з планаў перманентна. Уставить диск. Программа апгрейда. Экономим диск того, что у нас есть. Так. Бла-бла-бла. І гэта праапгрейджаны пакой. Вось таму ў мяне паловы пакояў і не хапае блакітных. Кожны пакой можна праапгрейдзіць, і ён стане лепей. Так. Нук, які йому буде 2 ключа. Breakfast нук. Ну, нук я не ведаю, як в угле, да рэчы, перакладаецца. Але ён будзе дадаваць мне ўжо, даваць мне ключ і даваць яшчэ ежу. Bacon and eggs. Гэта, дарэчы, даволі моцная ежа. Так, альбо месца для чытання. Калі я буду знаходзіцца ў гэтым пакоі, я заўсёды магу выцягнуць бібліятэку. Навошта мне бібліятэка? Бібліятэка вельмі рэдкая штука. Давайте, няхай будзе. Няхай вось такая бібліятэчная, таму што мне падаецца гэта спрасціць лейтгейм. У бібліятэцы можна выцягваць кнігі. Я жадаю, каб у мяне кнігі былі. Альбо не. Ключы самае простае апгрейд. А вось гэта не зусім абавязковы апгрейд. Ну-ка, гэта куток. А, ну цудоўна, куток, карацей, у нас будзе. Давайте бібліятэку няхай. Мне падаецца, яно самае яно вам будзе карысным паскорыць нам пошукі бібліятэкі. Ну, вось. Яна заўсёды будзе выцягвацца. Добра. У нас увогуле... У нас даволі шмат, дарэчы, рэчаў. Шмат-шмат, літаральна. Але гэта амаль запорты ран, каб вы разумелі. Так што тут як атрымаецца. Зараз услепую будем цягнуць пакой. Да гэтых падключана. Блакітная, бачыце лінія? Што я выцягнуў? Яшчэ адзін чырвоны пакой. Бойлерная працуе, і яна выплавіла мне... А, не бойлерная, гэта плавільня. Яна выплавіла мне ключ. Але гэта толькі што запарола нам ран до конца. Гэта канец рана нашага. Гэты ключ быў звычайны, гэта не нейкі надзвычайны ключ. Ну ўсё, гэта канец рану. Я магу дзесьці спыні... Мяне няма гэтага планетарыума. Ну, добра тады, канец забега. Ідзем адпачываць. Праклён хоць знікне. Праклён вельмі перашкаджае. Ён забірае кожны раз, калі мы выцягваем нейкі асабісты пакой, мы губляем рэсурсы бясконца. Працягваем. Девятый дзень. Зараз паспрабуем, калі трапіць яшчэ раз бункер, паспрабуем у бункер сунуцца. У бункеры ёсць сейф, які адчыняецца ад гадзінніка. Мы зараз першую чаргу, што мы зробім, гэта пабяжым у гэты бункер. Калі ён там будзе, можа быць, там не бункер увогуле будзе трапіць. У нас уже 2 дні няма бункера. Знікла у нас праклён? Праклён знік. Бункеры можна атрымаць гэта самае. А неяк адчыніць сейф. Нам для гэтага нам патрэбна ведаць... Так, няма сейфа. Ну, давайте... Вось яе, але у нас... Я грошы забыўся ўзяць. Паходзім па будынку і прынясем шмат гэтых самых манетак. У ідэале да халеры іх сабраць і аддаць, паглядзім, якое будзе паляпшэнне. Благословление якое наше будзе. Коридор. Бяром далей.
сховішча. Парлор возьмем. Там у нас будзе пазл, і мы зможам яшчэ зрабіць сабе гемаў. Пазл у нас не вельмі складаны. Так. На тое, што напісана на белай скрыні, праўда. Так. Тое, што напісана са словам белый, заўсёды праўда. Гэта, ну, любая фраза напісана са словам белый, гэта праўда. Гэта не можа быць праўдай, гэта хлусня. Таму што тады заўсёды праўда. А можа быць і не. Гемы знаходзяцца ў белай скрыні. Якая нейкая са скрыняў хлусіць. Разумееце, яны ўсе супадаюць, яны ўсе могуць быць у, ну, праўдзівай. Я думаю, наступнае, што гэта хлусіць. І гэта хлусіць. А вось гэта кажа праўду. Тады яно сыходзіцца. Кожным разам усё складаней здагадацца. Шчыра так, усё больш дзюрак з'яўляецца ў правіле, як бы. Так. Абодва пакоі мне не падабаюцца. Ні бедрум, ні вольны пакой. Не, насамрэч бедрум можна было спальню ўзяць. Я зараз зразумеў, што я і так на канцу маёнтка, на самым краю. Гринхаус. З большай верагоднасцю вы выцягваеце зялёныя пакоі. Давайте. Давайте. Няхай будзе больш зялёных пакояў. Метал-дэтэктар. Люблю метал-дэтэктар. Мне падабаецца. Больш ключэй і золата. О, глядзіце, якая прыгажосць. Ветачкі. Дарэчы, у мяне ж захавана. Так, трэцяя па разліку. Ты якая у нас? Зямля. Тут якасць зямлі залежыць. Там, дзе мы выкапаем гэтую зялёную... Там, дзе мы паставім зялёны пакой, ад гэтага залежыць, наколькі шмат усяго будзе ў гэтым пакоі. Таму іх важна расстаўляць у тым месцы, якое будзе карысным. У нас ёсць... Дзесьці у мяне было... Вось яны скриншоты. Старонку я сабе захаваў. Трэцяй па разліку гэта добрая зямля. Не ачмурэнная, але добрая. Ну, добра. Тут можна, дарэчы, раз, два месцы раскапаць. Падлёгку бы знайсці. Так, тут адчыняем. Сакрэтны праход. Вось адзін нук мне не падыдзе. Давайте сакрэтны праход за гем возьмем. Давайте і тут я тады возьму... Я магу взять коридор. Вось. Я жадаю коридор. Оп. Ключ на земле валяется, литерально просто. Просто так. Коридоры. 7 зачиненных дверей. Альбо просто. Давайте за 7 зачиненных дверей. Мне цікаво, ось. А где? А что? Металлодетектор? Где? Каля гэтай дверы ён нешта актывуецца. Давайте за гэтай дверы зазірнем. Грошики. Добра. Но гэта не зусім тое, што мне патрэбна, ну ладно. 7 зачыненых дзвярэй. Там можна адчыніць праходы і ёсць бакавыя дзверы. Гэта ідэальнае месца, каб выкарыстаць шмат ключэй, калі у вас ёсць іх. Вітаю, ватафака. Так. Давайте тады да ўвахода пайшлі назад. І будзем адчыняць далей. У нас ёсць месца, дзе можна шмат ключэй выкарыстаць. Зараз. Разлевы праход паспрабуем. Акварыум, у мяне няма чым адчыніць яго. Так, спальня. Няблага, але не тое, каб патрэбна было. Давайте спальню возьмем, няхай будзе. Нешта не бачу нічога карыснага ў спальні. Ну, нічога не карыснага, дык нічога карыснага. Чытальная заля, калідор. Лепей калідор, мне падаецца. Давайте возьмем калідор.
І потым абсерваторыя. Блін, абсерваторыю мы не можам сабе зрабіць. Вось гэта ідэальны пакой для нас. Улева і ўправа пойдзе. Давайте яго. Гем, монетка бачу, і ўсё, я так разумею, так? Больш нічога няма тут. Нагадваю, мы зараз паспрабуем сабраць як мага больш прадметаў. На як мага больш золата і пакласці на святыню, паглядзець, што адбудзецца тады. Зялёны пакой не будуць каштаваць. Давайте вось гэтыя. Залю зноў. Яшчэ зялёненькую. Ласка, рыдлёвачка. Блін, молот. Ну, молот таксама круто. Ён і можна адчыняць бясплатна скрынкі. Это круто. Але мне бы рыдлёўку зараз. Я бы тут увогуле абагаціўся. Так. Чытальная заля. Усё херня. Давайте вось гэтую. Нічым мы заберем золото за я. Ну і ўсё. Тут тупик атрымліваецца. Давайте. У нас ёсць два праходы. У нас ёсць цэнтральны, можна яшчэ паспрабаваць выцягнуць яго, але малаверагодна, дарэчы, там тупікі паўсюль будуць хутчэй за ўсё. Можна працягваць вось тут рухацца. Давайте мы тут працягнем рухацца на поўнач. Можа быць, яшчэ што-небудзь адчынім. Гараж. Ад гаража мы ўжо атрымалі, што патрэбна. 3 ключа ў гаражы. Аднак праходы далей мы не атрымаем. Адсюль вось так мы можам атрымаць праход далей. Давайте заб'ем на гараж, паспрабуем гэты забег зрабіць падаўжэй. Можа быць, хоць штосьці атрымаецца з гэтага. Для тых, хто не ведае, што адбываецца, якога хера ўвогуле, што мы тут робім. Гульня пазл. Гэта пазл, у якім ёсць пазлы ў пазлах і ёсць мета-пазлы. Карацей. Пры гэтым яна яшчэ і рагалік. Мы займаемся тым, што спрабуем знайсці 46-й пакой у 45-пакаёвым доме. Гэта умова, пры якой мы толькі атрымаем спадчыну ад лорда Сінклера, які як бы валодаў гэтым маёнткам. У маёнтку працуе наступны прынцып. Кожны дзень усе пакоі абнаўляюцца да нуля. Калі вы абіраеце наступны пакой, ну, вы можете абіраць, які пакой будзе наступным, але з абмежаванай колькасці пакояў. У кожны пакой можа быць, ну, нейкі пакой гэтага маёнтка. Напрыклад, зараз я магу выцягнуць царкву, шафу і бібліятэку. Бібліятэку я выцягну зараз. Хаця я выцягнем. Вось, пры гэтым у кожным пакоі ёсць пазлы, якія раскіданыя па ўсяму маёнтку. То бок, напрыклад, трэба зразумець сакрэт гэтага маёнтка, таямніцу, каб далей увогуле прайсці гульню. Я заказаў у бібліятэку папярэдні раз кнігу Swinburne. Яна была напісана племянніцай Сінклера, і яна была аўтаркай, пісьменніцай. Вось. І што гэта ў нас? Хто ўзяў? Так. Хто забіраў далей? Дата. У мяне ёсць дата. Дата была некалькі дзён назад, 15-е. Бляха. Калі, у які дзень я ўзяў? Так, пачакайце-ка. Зараз 9-й дзень. Так. Я ўзяў 10 на 7-й дзень, па-мойму. Халера, мне бы ведаць, у які дзень бібліятэку я выцягнуў. Я магу даведацца сённяшнюю дату. Мне падаецца, на 7-й дзень узяў. Зараз 9-й дзень. Так. Атрымліваецца, было 13-е ў той дзень, калі я зрабіў бібліятэку. Сёння 15... Не, пачакайце, гэта было ўзята 15-го. Альбо сёння лічыцца. Пачакай, што за халера? 15 мінус 9. Гэта 6-е. Так. Яно сыходзіцца на тую дату. Гэта сённяшняя дата. 15-е. Правильно? Я правильно ўсё зразумеў, гульня? Это ж не можа быць такога, што гэта дата, калі я ўзяў яго. І калі сёння будзе... Прайшло пару дзён, прыкладна, па-мойму. Ну, я калі не памыляюся. Пару дзён як мінімум. Калі так, то атрымліваецца, мне даведку на пошту даслалі не на той дзень. Давайте. Добра. Тэорыя. Наступная тэорыя з датамі. Наступная тэорыя з датамі. Сёння... Блин. Які сёння дзень? 9-й. 9-й дзень. Гэта 15 лістапада. 15 лістапада.
Ці гэта праўда? Калі так, то мы можам адчыніць сейф, які ад часу залежыць. Петерсон, місіс Петерсон, Саймон, гэта мыша, дарэчы, вось мы падпісалі, у яшчэ там 7 гадоў назад. 8 гадоў назад. Місіс Петерсон, Анна Бэбэдж, Дэд, Бон Маргл, дэтэктыў? Альбо хто гэта? Добра, кніга дзіцячая. Swinbird. I'm their bird, a daring and brave bird. Diving so deep bird, a ride on the wave bird. There is not a dare I would not do, there is not a depth I would not dive to. However, my friends are not very open to the idea that I like the sky less than the ocean. Bird in the sky, not in the sea. That is what they say when looking at me. You are not a seabird, you are not Swinbird. If you are a friend bird, fly in the wind bird. Классная рифма на слове просто bird. Shouldn't you always listen to friends, for they know me best, or so they pretend. So I dare not dive, and I dare not swim, and I dare not step foot in the ocean again. And I dare not smile, and I dare not laugh, for they will do it for me and on my behalf. And I dare to dream, not dream, and I dare not speak, for maybe my friends won't like the real me. And I will say goodbye to my dreams and the sea, and wonder why daring feels just like defeat. Цудоўная кніжка, але я не бачу, куды яна можа нам хоць чым-небудзь дапамагчы з сакрэткамі нейкімі. Гэта гісторыя пра птушку, якая плавала, ну, не баялася глыбіні і плыла глыбока ў мора. Але яе сябры казалі, што ім не падабае, яе сябрам не падабалася то, што іх сябар, ну, не лётае, карацей. Ну, па тыпу, ён ему больш падабаецца вада, чым мора. О, блін, вада, чым небёсы. І гэта па тыпу неправільна, ты неправільная птушка, і вось яны казалі, што ты дурная птушка, не вельмі задаволены гэтым былі. І бла-бла-бла. Калі ты птушка нам сябар, то тады лётай у нябёсах. І ці не павінен ты заўсёды слухаць сяброў, таму што яны ведаюць, як будзе для мяне лепей, альбо як мінімум прыкідваюцца, што ведаюць. І таму ён стаў вельмі сумным і паверыў у тое, што па тыпу, ну, стаў сумнай, замест храбрай і вясёлай птушкі ён стаў сумнай птушкай, якога кіданулі мудакі сябры. Ну як, затое сябрам стала лепей, а ён сам нешчаслівы. Так, мы можам узяць новую кнігу тады. Добра, я хутчэй за ўсё не магу ўзяць новую кнігу, мне патрэбна выцягнуць бібліятэку наступны раз. І потым толькі... Добра, што я абраў гэты варыянт, таму што бібліятэку знайсці было і так складана. Нейкія тыя сябры, не зусім каб сябры, 100% згодна. Так, у меня есть ключ. Давайте возьмем, выкарыстаем ключ тут сюды, бо інакш я сябе закрою просто. Атрымаць... О, пачакайце-ка. Атрымайце ключ за кожную спальню ў вашым маёнтку. Гэта мы нават адчыніць не можам, на жаль, але вось гэта цікава. Замарожвае ваши аккаунты. Золата і гемы не заресетяцца на канцы дня, і яны не могуць быць выкарыстаны, зменены альбо выкарыстаны да наступнага дня. Ну, гэта вельмі крутая, каб скончыць па тыпу ран. Ну, калі ты шмат набраўся, такі, я абнуляю ран літаральна зараз, і я на наступны дзень просто накаплю яшчэ больш. Але я жадаў у гэтую самую скласці. Свае грошыкі я жадаў скласці ў святыню, таму мы возьмем вось гэтае залю. Яна напалову абрэжа мае гэтыя... О, рычаг. І ўсё яшчэ не памятаю, што яны робяць. Я напалову зрэжу свае крокі, але буду хаця бы мець магчымасць пакласці ў святыню гэта. Так, гэта зачынена. Гэта можна выцягваць. Планетарыум. Я прапаную зараз выцягнуць планетарыум. Пайсці аддаць грошы. Так, планетарыум выцягнуты. Так. Правяраем планетарыум, каб не было такога, што манеткі мы прапусцім. Планетарыум ёсць. Мы ідзем зараз на выхад.
У святыню кладзем грошыкі, усе, якія ёсць. І вяртаемся ў планетарыум, адпачываем. Гэта канец рана будзе. Это такая ідэя. Я правильно ўсё іду. Так. Галоўна, каб у мяне крокі не скончыліся, вось чаго я бянтэжуся. Вось так і копяцца тыя 60 монетак. Я думаю, так. Плюс, зноў жа, я ўжо знайшоў спосаб, тэарэтычна мы можам накапліваць бясконца базавыя нават манеты. То бок, мы ў самым пачатку, мы можам зрабіць так, каб у нас перманентна кожны дзень дадавалася па нейкая колькасць монет. Зараз у мяне такіх 2, але тэарэтычна я магу на працягу гульні накапліваць гэтую базовую колькасць монет усё вышэй і вышэй. То бок, у выніку я магу тэарэтычна стартаваць адразу з 30 монет. Тэарэтычна. І потым яшчэ накапіць наверх. Так, у святыню адпраўляецца 9 монет. Яно дасць мне благословленне, якое я не ведаю. Просто дасць благословленне. Казана, што чым больш, тым лепей. Благословленне генерала. Пасля таго, як вы выцягнеце чырвоны пакой, калі у вас ёсць... Так. Пасля таго, як вы выцягнеце чырвоны пакой, калі у вас ёсць як мінімум 5 розных рангаў, у якіх ёсць чырвоныя пакоі, вы атрымліваеце 5 гемаў. Ну, гэта ж херня. Гэта вельмі слабае паляпшэнне. Мне патрэбна выцягнуць 6 чырвоных пакояў. Колькі ў гульне ўсяго чырвоных пакояў? Чырвоных пакояў у гульне гэтых самых. Так. Я зразумеў. Я трошкі неправільна разумею гульню. Гэта не тып пакоя. Гэта як мінімум 5 розных тіраў. Тір у пакоя залежыць хутчэй за ўсё ад радка, у якім я яго дастаю. То бок, чым далей на поўнач я іду, тым больш высокага тіра гэтыя пакоя. Ну, давайте, я спадзяюся, мне хопіць крокаў, каб дайсці назад да абсерваторыі. Не абсерваторыю, выбачаюся, планетарыум, я ўсё абсерваторыю яго плечу. І мы на гэтым ран скончваем, пачынаем новы. Так, мне хопіць? Доўно. 5 крокаў, 4 крокі, і вось. І тут мы скончваем дзень. Гэта дадасць нам 2 зоркі на потым, а чым больш зорак, тым лепей. Ну, калі так вельмі умоўна казаць. Таму што ўсё больш і больш розных узнагарод будзе. І камбініравацца з гэтай зоркі будуць. Забег неблагі, але інфармацыя, мы прачыталі кнігу, насамрэч за гэты забег мы прачыталі толькі кнігу пра птушку. І гэта не тое, каб моцна для нас. 10-й дзень. Добра. Зараз адразу ж бежым да бункера, калі ён там будзе зноў жа, нам бункера не ўпадае ўжо некаторы час. Блин, трэба адразу было манеткі ўзяць, ну да ладно. Забываюся іх узяць. Спадзяюся, выпадзе бункер гэты, бомбасховішча. І там паглядзім. Яго няма. Асабістыя планы зараз каштуюць дадатковыя крокі, а не гемы. Давайте вось гэта возьмем. Мы ніколі гэта не адчынялі, і я думаю, што гэта вельмі карысна. Опа. Гэта важна. Знайшоў, глядзіце, што? Гэта у нас другая. А цікава, як нам адчыніць яшчэ 2. Альбо іх толькі 2 можна зрабіць. Таму што тыя дальнія, я нават не ўпэўнены, як да іх. Не, ўсё ж такі яно гарыць, так? Мне патрэбна пераключаць у некалькіх месцах. Вось хтосьці ж яе запаліў, так? Правильно? У маёнтку проста ўжо 10 дзён нікога няма. Так, што ў нас натацкі? Натацкі. Notice after... Як звычайна, прачытаю на англійскай, калі патрэбна нешта там будзе карыснае па інфармацыі, я перакладу. Notice of termination. Dear Mr. Vane, your half-hearted dedication and maintenance of the grounds have been greatly appreciated. However, I regret to inform you that your services as a groundkeeper at Mount Holly will no longer be required effective immediately. The decision had been made after careful consideration and is based upon repeated observations and documented instances of neglect in the performance of your duties. The state of the green rooms in particular has deteriorated significantly over the last few months, which reflects poorly on the rest of the staff. You're required to vacate the hovel by the 20th of March,
ensuring all tools and equipment belonging to this estate are returned to the tool shed in good condition. Your final wages will be settled promptly upon completion of these instructions. We thank you for your time and service and wish you the best in your future endeavors. Гэта выгналі, я так разумею, папярэдняга граундкіпера, таго, хто назіраў за тэрыторыяй. Ён дрэнна спраўляўся са сваёй працай. Ён там нават нешта, я так разумею, гэта ён быў, хто эмейлы там нешта краў. Давайте-ка я на всякий выпадак зраблю скриншот гэтай штукі. Але глобальна гэта не дадае ніяк... Ну, як бы мы больш даведаемся пра маёнтак, але тут тоже адказу мы не атрымліваем. Так, ідзем назад у маёнтак і зараз пачынаем зноў забег. Пабяжым управа, ну як звычайна карацей. Бяжым управа, бяжым улева, ачыняем бакавыя, цэнтральны потым раскрываем. Альбо можа з цэнтральнага пачынаць. Я нешта цэнтральны не развіваю амаль ніколі. Давайте цэнтральны, як пойдзе. Hallway давайте, коридор няхай будзе з разгалінваннем. Мы можем рыдлёўку забраць, але гэта будзе тупик. Мне гэта не падабаецца. Давайте рыдлёўку забяром. Але разгім. Дайте мне мою рыдлёўку. Будь ласка, дзякуй вялікі. Далі мне рыдлёўачку. Оп. Можна націснуць. Вау. Добра, рыдлёвачка ёсць. Можна выкапваць. Дзіўнаватая нататка, нібыта з друкавальнай машынкі, але тэксту выраўнены. Машынкі так не тое, каб маглі. А яно тут ёсць, я час ад часу не магу зразумець, гэта надрукаваны тэкст, альбо... У мяне ёсць нават правіла. Чырвоныя нататкі — гэта хлусня, акрамя тых выпадкаў, калі напісаны ад рукі. І чырвоную нататку я бачыў, якая была напісана, яна быццам бы як бы на машынцы, альбо быццам бы і не. Ну, дзіўна, карацей. Незразумела. Так, мне залатой далі бібліятэку мы можам сабе атрымаць. Давайте... Ну, грошыкі нам не патрэбны зараз востра. Давайте, можа, бібліятэку зноў сабе атрымаем. Альбо грошыкі. Давайте грошыкі возьмем. Так, коридор, царква. Я обираю коридор. Ласка, поворот улево. Наступная будет библиотека. О, блин, я ж так закрою себе, так. Не, нормально. Там библиотека, по-моему, моя... Не, библиотека моя один выход. Я зараз себе закрою. Выходом своим. Я ж не обовязково повинен библиотеку брать. Правильно. Не, у гэтым выпадку я возьму библиотеку, не холера нейкая. Ага, бойлерная зноў. Так, кабінет, ну, навуковая, ну, як па стадія. Месца для навучання. Калі вы выцягваеце, вы можете патраціць гемы, каб перамаляваць планы да 8 разоў. Але мы там ніколі не былі ў гэтым пакоі. Бойлерную, мне падаецца, ранавата яшчэ даставаць. Але насродак энергіі, ён можа быць важным. Давайте бойлерную выцягнем. Мне патрэбна бойлерную зноў пазл вырашаць? Не патрэбна, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі гульня, мне не патрэбна гэта рабіць. Дарэчы, у бойлернай можна яшчэ працягнуць далей, калі я правільна зраблю. А як яна адчыняецца? Яна адчыняецца, калі труба вось гэтая. Вось так проста перанакіраваць, і можна дзверы сабе адчыніць. Вось. Выцягнем. Кожны раз, калі вы выцягваеце сабе гэтую самую спальню, вы атрымліваеце 5 крокаў. Давайте. Няхай будзе. Таму што зараз, дарэчы, я ж замяніў зараз усе узнагароды. Мне патрэбна зараз для асабістых пакояў, мне патрэбна не гемы траціць, а свае крокі. І крокі зараз будуць улятаць вельмі хутка. Зноў кніга «Чырвоны прынц», гэта мы чыталі, якому вельмі падабаецца было глядзець на ўсё чырвонае і баяўся ён нават паглядзець на любы іншы колер. Але гэта зноў жа не падказвае мне, у чым, як гэта з пазламі звязана.
Так, бойлерную можна зачиняць. Правильно? Там мне патрэбна гэтая штука. Зачиняем пакой. Актываваць. Бойлер давай. Прама. Давайте налево. Няхай будзе вось так. Налево пойдзе. І вось цікава, як яна працуе. Яна па тыпу, у папярэдні раз я бачыў, што я запусціў іншы чырвоны пакой, калі я накіраваў яе, так? І будзе гэта працаваць на ўвесь маёнтак. Альбо толькі на 3 пакоі паблізу. Па выглядзе бойлерная павінна стаяць у вельмі тактычным месцы, дзе можна адчыняць розныя пакоі і у ідэале адчыніць бойлерную з чырвонага пакоя, то калі мы з чырвонага пакою ўваходзім у бойлерную. Так, гэтую частку маёнтка мы ўжо заблакавалі сабе. Кухня. Это, мне падаецца, амаль адзіны варыянт наш кухня зараз. Я не жадаю той калідор рабіць, таму што там закрыць сябе яшчэ больш шансаў. Так. Зноў жа вось малюнкі, якія змяняюцца, зноў блакітны, чырвоны. Я на ўсё пачынаю глядзець, як на нейкі пазл у гэтым маёнтку. Быццам бы ад мяне ўсё хаваюць. Давайте, можа быць, набудзем ежу зараз. Альбо на потым пакінуць. Так. 5 крокаў за кожны зялёны пакой у вашым будынку. У нас няма зялёных пакояў. Сэндвіч, які проста 15 крокаў дае. І бананы, які даюць нам 3 крокі. Не, давайте пакуль не будзем карыстаць. Абсерваторыя. Дадатковая... Давайте вось гэта пакой. Калі вы ўваходзіце ў гэты пакой, вы атрымліваеце 2 крокі. Вось яе няхай будзе. Таму што крокі для нас зараз вельмі каштоўная рэч. Пры гэтым я магу зараз усё і скончыцца, насамрэч. Во, вось так. Так, security room. Ці патрэбна, ці не патрэбна? Не, давайте вось гем забяром. Так, управа сходзім. Гэта будзе... Гэта можна тупіком рабіць. Більярдная дасць нам 2 ключа. Парлор нам дасць 2 гема. Гема не настолькі каштоўная зараз у гэтым забеге. Давайте ключы возьмем. Альбо 10 крокаў. 10 крокаў я возьму. Дадатковых. Таму што зноў жа за крокі мы можам адчыніць значна больш зараз. Картка. Ключ-картка ёсць. Ёсць яна родная. Мы можам зараз сістэму бяспекі адчыняць. За яе. Праходзім далей на поўнач. Я возьму гэты сакрэтны праход і зялёны пакой адчыню наступным. Абавязкова зялёны. Так. Зялёны пакой і які? Калі ласка, нейкі з праходам яшчэ далей, бо ў мяне рыдлёўка ёсць. Больш шансаў знайсці... Так, веранда у нас. Гэта якраз такія вялікія нейкія, так? Больш верагодна знайсці прадметы ў зялёных пакоях. Давайте дворык гэты. У ім звычайна там шмат месцаў. Яго адчынім. Рыдлёвачка ж правильно ёсць у мяне? Я не нахлусіў. Выкапалі. Нават бескарысная карацей рэч выпала. Вось тут яшчэ можна выкапаць. Зноў жа бескарысная рэч вылезла. Добра, ключ-картка. І я магу абраць пакой намаляваны. Вось гэты. Давайте. Працягваю ісці ў гэтым напрамку. Ключэй у мяне не шмат. Трэба пазбягаць губляць шмат. Абсерваторыя, Dark Room і будуар. Давайте перавыцягнем іх. Веранда, давайте яе. Можна адкапаць. Калі ласка. Манеты. Добра, 4 манеты. Металлодэтэктар. Ідэальна. Калі мы знойдзем воркшоп, гэта будзе проста цудоўна. У воркшопе можна будзе... Я жадаю аб'яднаць рыдлёўку і лапату.
Рыдлёўка і лапату. Што я сёння кажу нейкую лахту? Аб'яднаць рыдлёўку і металодэтэктар. Вось. Так, сюды ключ пойдзе. Рыдлёўку і лапату аб'яднаць. Уявіць сабе такую камбінацыю, а? І там можна атрымаць сабе яна палепшаную версію і пакласці яе потым у схованку. Офіс. У нас ні разу не было офіса, давайте. Офіс. Это ўпершыню мы ў гэтым месцы. Мы вельмі далёка. Вы бачыце, дзе мы забраліся? Мы на 8 узроўні. Так. Я магу. Мы вельмі далёка, мы вельмі амаль дабраліся да гэтага самага. Да античембер, да якой мы ўсё ніяк даже нават блізка не пролазілі. Так, я ў офісе больш нічога не бачну. Не бачну. Што за халера? О, дыск. Яго можна ўпіхнуць у гэты же тэрмінал. Для перманентнага апгрейду. Античембер рычагі знаходзяцца... Так. Рычаг для пакою. The antechamber lever in the greenhouse is broken again. I don't think there is enough time to put it in another work order before Simon arrives. So just make sure the west and east levers are operational. На захадзе і на ўсходзе павінны працаваць рычагі. І у зялёным, у грінхаусе рычаг зламаны. Я знаходзіў кавалкі ад зламаныя гэтыя. Вось он у мяне зламаны рычаг, так? Окей. Давайте я... Ёсць яшчэ рычагі, якія павінны працаваць. А дзе яны тады будуць знаходзіцца? Так. Бриджит. Кратка праверы ўсе кнігі, якія супадаюць з гэтымі тайтламі, і яны даступны ў набыцці ў Рэдзінгтоне. У мяне трошки ёсць праблемы прачытаць запіскі барона, так што я не ўпэўнены, што апошні запіс павінен быць hearings of the hearings or hearings, але ведаючы Герберта, я думаю, што любы падышоў бы. Гэта нататка вельмі важная. 5 кніг. Flight of the Queen, March of the Count, Fall of the Lord, Passing of the Barons, Hearings of the Major. Бібліятэка дакладна нам будзе вельмі карысная і важная. Я нешта переключыў. Сейф. У меня есть пароль от сейфа. 9083. Давай. 9083. Не? Очистить. 9083. Увести. Это не ён. Як так? Як это может быть не ён? Мы же знаходили пароль. Мы знаходили пароль. И он литерально кажет, что пароль от сейфа. Мне не зразумело. Добра, давайте терминал. Это першыню мы до его доступа атрымліваем. Спочатку подключиться до интернета. Проверить, что имейлы проверить. Swan Song пароль был. По идее, у имейлах... Это офис, это отдельное место, откуда можно прочитать имейлы. Мы упершыню зараз их будем читать. Так. Набор целый. Ад Анны Бэббидж. Наступный тыдзень. 6:12:11:01. Час. Так. Потым давайте просто... якім парадку яны адбываліся. Справа у нас месяц. Так. А, не, на нейкую беспарадку. Слева, альбо может слева месяц? Слева месяц дата. Так, вот это самое второе. DC Power. Ремонт фьюзбокса. 17:30, 10 месяца 05. 10 это у нас как раз таки... Не холеры. Не холеры не сходится, почекайте-ка. Рефьюзбокс. Не, парадок докладно снизу вверх. 10:05 гэта у нас атрымліваецца. А, не, нормально сыходзіцца, якраз таки сыходзіцца ўсё. 10:05 гэта яшчэ барон быў жывы, ремонт. The VAC індикаторы, седлавыя індикаторы усталяваны па інструкцыях, якія
і яны былі ўключаны, яны былі ўсталяваны і ўключаны. Аднак трэба зразумець, што белы індыкатар толькі адлюстроўваецца пасля сінхранізацыі ўсіх 6 індыкатараў у фіолетавы. Калі гэта не тое, чаго чакалася, дайце нам ведаць, скажыце нам, і мы адрамантуем гэта у наш рэгулярны сервіс у наступным тыдню. Гейб. Окей. Да якога сейфу? Так, у мяне ёсць пароль 9083. Ён жа быў 9083. Ну, я ж не памыліўся, так? Давайте я зараз хутенька пайду ў свой жа стрым. Так. Энгри Ралев. Стрымы где-то там. Стримс. Я знайду я? Я сам сябе знайсці не так-то просто мяне, блин. Я у выдачы Ютуба невядома дзе. Добра, давайте прабіраў слово стримс, таму што... Во, ёсць. Так, блюпринтс вчорашнія. Конференц-залю трэба знайсці дзесьці. Блин, гэта будзе складаненька, так-то не зусім просто. Сороковая хвіліна стрима. Я со скринками там нешта разбіраюся. Малюю. Заля. Мне падаецца, гэта ўжо далёка занадта. Конференц-заля у нас дзесьці ў пачатку саму маль была. Шукаю. Може тут былі. Так. Кухня. Я памятаю, што гэта было ў канферэнц-зале. Я не помню, што я скриншот рабіў гэтага, таму лепей на стрым паглядзець. О, канферэнц-зале, знайшоў. Так. 9083, гэта ён. Ну, пароль правильно. Я абсолютно правильно пароль атрымліваецца не ад гэтага сейфу пароль. Змены ў маёнтку. 7. Так. Дорогий Герберт, мы ждали поведаць вас, што аб зменах, якія вы паспыталі, будуць зроблены, як вы і сказалі. God forbid should bear fruit. Rest assured that your plans will be down to the last detail. Я не разумею, пра што гаворка, па тыпу Магуайр, Маккінлі і Макдугал. Яны кажуць, што калі ваш план атрымаецца, то ўсё будзе пройдзе гладка. Пра што яны кажуць увогуле? Ремонт, так, гэта правільны функцыянал. Таксама, калі вы будзеце... У вас не будзе тут на наступным тыдні, калі ласка, пратэстуйце, што правільная камбінацыя выключана, блакітная, зялёная, белая, чырвоная, фіолетавая. Дзякую вялікі за праект. Это 100%, блин, вельмі важна. Фьюзбокс супер важны. Не магу зразумець толькі, як, блин, яго гэты індыкатары, якія мы з самага пачатку сустракалі. Так, не тое. Ось зараз скриншот. Робім скриншот, ёсць. Про кражу? That the changes you request to your will have been implemented and notarized. Это змены перад яго смерцю. То бок, ну, гэта ён паспытаў перад яго у сваю волю. Глядзіце, ён запытаў дадаць штосьці ў сваю волю за менш чым за месяц да сваёй смерці. Можа, ён не помер. Што калі Сінклер не помер? Ён быццам бы ведаў, што ён памрэ. Яны яго і забілі, думаеш? Гэта тыя, якія сачаць, я так разумею, гэта якраз такі тыя, якія выконваюць яго апошнюю волю. Анна Бэбэч, гэта вось такая тая, хто кіруе маёнткам, персанал. Сэр, вы не пакінулі мне аніякіх інструкцый на наступную тыдзень і на наступны тыдзень першага у нас гэта па логіцы якраз такі тыдзень на наступны тыдзень гэта на які ён памрэ. Так, вы не пакінулі мяне ніякіх інструкцый на наступны тыдзень і я
І ви ведаеце, наколькі я ненавіджу пакідаць крытычныя планы да апошняй хвіліны. Так, як толькі вы вырашыце на дакладных планах на свае выходныя, калі ласка, перадайце гэта мне. Альбо праз Хартлі, што... Так... Who is volunteering for you this weekend? Хто прийде до вас до гэты weekend? Альбо калі вы абсалютна вельмі будзеце настойлівымі праз гэты незручны электронную друкарку гэтую, ну, то бок праз тэрмінал. Окей, добра. Добра. Незразумела, але шмат пытанняў. Ці сустракаўся з ім хто асабіста? Не, сустракаліся. Хто? Эмейл пісаў хамяк. Пауст у нас галоўны, карацей, за ўсім стаіць гэта. Перадача данных. Перадача данных з сінка зараз недаступна. Я так разумею, я павінен наладзіць яшчэ сістэму падключэння маёнтка, каб яно магло працаваць, з сінкай мы маглі атрымаць. Так. Не тое. Давайте... давайте уставим мы наш диск, это поляпшение фиксованное. Апгрейд. Давай. Рандомное покой полепшится. Ага. Имейлы. Ну, мейлы увогуле. Так, як мы можем его полепшить? Достава на той же самый день. Бесконтактная доставка. Бесконтактная доставка, глядите, доставка на той же самый день. Доставка будет зроблена на той же день, когда вы достигнете ранга 8. Не тое, не падабаецца. Доставка бесконтактная. Калі мы атрымаем новый пакет, зарезервуем у гэтым пакоі, то ён будзе дастаўлены на наступны дзень перад уваходам у маёнтак. Мне падабаецца. Freight shipping. Вельмі вялікі пакет будзе дастаўлены сюды праз 3 дні пасля таго, як вы выцягнулі гэты пакой. То бок я магу тэарэтычна проста атрымліваць раз у 3 дні вельмі вялікі пакой. Доставка имейл в электронном выгляде. Ну, это ключики только от стыма можно таким выглядзе. Давайте доставка до увахода у маёнтак. Гэты пакой не заўсёды нам трапляе, далёка не заўсёды. Мы шчыра яго даставалі 2 разы толькі за ўвесь час. Давайте будзе до увахода адразу доставачка нам. Сейф. Халера ты такая. Может быть, ён не ў тым парадку. Я зразумеў. Чырвоныя гэтае самае гэтая мема, яны хлусня. Код быў на чырвонай паперы. Код быў 9083, гэта хлусня. Трэба зараз глядзець, на якой паперы ідзе надрукавана, ну, нагадвалкі. Таму ён не падыходзіць. Так, далей, акварыум. Давайте паспрабуем да таго пакоя дабрацца, да античэмбера. Вось літаральна у яго накіроўваемся зараз. У нас сёння ўпершыню ёсць магчымасць гэта ўвогуле зрабіць. Добра, нататкі мы тады будзем адзначаць сабе, на чым нам важна колер, на чым было знойдзена. Адзін хлусіць, адзін кажа праўду, адзін у адным знаходзіцца ўзнагарода. У адной толькі... Так. Толькі адна з іншых скрыняў хлусіць. То бок, калі гэта праўда, то павінна быць дзве, якія хлусіць. Гэта магчыма. Гемы знаходзіцца ў скрыні, якая хлусіць. І не халера сабе. Пачакайце-ка. Глядзіце. Толькі адна з іншых скрыняў фальшывая. Так, ну, кажа неправду. Гэтыя дзве скрыні кажуць, што гемы знаходзяцца ў фальшывай скрыні. То бок, яны не могуць, ну, яны абедзве праўду гавораць. Гэта значыць, што гэтая скрыня хлусіць. У ёй. Ёсць. Гемы.
Обсерватория Dark Room. Давайте вось гэты вольны пакой. А не, давайте, блин, Dark Room мне дае больш шансаў. Ну, калі мне нешта пойдзе не так. Давайте Dark Room. Але з Dark Room я ж не побачу, зараз адключыцца, так? Халера. Мне патрэбны фьюзбокс зараз. Ідзем на самы пачатак і будзем шукаць гэты фьюзбокс. Не падабаецца. Мы зараз просто вельмі... Так, гэты пакой... А, у самым пачатак у нас там усё закрыта, так? Давайте тады тут развіваць. Я такія загадкі наогул не разумею. Ну, і бываюць такія, якія я таксама з гэтых, хто хлусіць па тыпу, хто праўду кажа. Дзе? Дзе металлодетектор спрацоўвае на што? Тут? Я молот пропусціў, ё-маё. Просто мимо прайшоў. Альбо я яго заўважыў, не ўзяў. Можа, ты не зачынены? Ты не зачынены. Цудоўна. Пакою рампуса. Дадае локер-рум, сауна і памп-рум на сённяшні драфт-пул. А мне сёння, мне ключы патрэбны. Ну, давайте у сауну. О, а ты что такое? А, это не подбирается. Так, сюда нельга. Тут написано. Драфт-пул это на магчымыя планы. Кожны раз, калі выцягваеце, бла-бла, каб выбраць. Так. Окей. Не той, каб дапамагае, насамрэч. Будь ласка, ключ. Я тут за ключами палю. Ну. А. О боже, меня напужали рейдом. Вітаю, деда Максим. Вітаю усіх. Вітаю рейдераў. У нас зараз у нас атрымліваецца самы найлепшы забег, пакуль што мы амаль дабраліся да пакоя на поўначы, але гэты пакой насамрэч не раскрывае сакрэтаў маёнтка. Мы займаемся тым, што спрабуем зразумець, дзе знаходзіцца 46-й пакой у 45 пакаёў маёнтку. Вось. Гэта наша асноўная мэта. Зараз у нас крытычна. Мы знайшлі ключык. Нам вельмі патрэбны быў ключык. Альбо не, пачакайце-ка. Нам патрэбна знайсці... Мы зараз шукаем пакой, у якім можна будзе пераключыць святло. І ён не працуе, не трапляе. О, распаўсюдзіць ключы по дому. Локер-рум. Мне падабаецца. Давайте. Опа, ключики. Што яны даюць? Гэта ключы ад машыны. Ну, машыну... Я не думаю, што мы за ёй пойдзем сёння. Так, это можна паадчыняць усё, я іх не буду адчыняць, таму што ў мяне не хапае ресурсаў. Вітаю ўсіх яшчэ раз. Калі вы тут у першы раз, то вітаю. Па-першае, даўно не бачыліся. Вось, вітаю ўсіх новых. Хто даўно ўжо тут з намі і ведае мяне і деда Максима, то мне для вас ёсць наступнае. У нас заўтра будзе Baldur's Gate 1. Гэта галасаванне, абрана галасаваннем. І ў аўторак мы будзем гуляць у тое, што абярэце выпадзе на рулетцы. Рулецу мы будзем круціць заўтра. Зараз у бягучы момант, акрамя вось гэтых стрымоў па галасаванню, у нас ідзе панядзелак, серада, чацвер. Гэта будзе хутчэй за ўсё блюпрынт, пакуль што мне вельмі цікава, я разбіраюся ў пазле. То пайшлі зафоловіліся. Так, пайшлі і зафоловіліся. Чаму не? Так, ключ патрэбны ад наступнага пакоя. Мне ў любым выпадку патрэбны ключ будзе. Давайте, няхай ключ выкарыстаем. Апошні ключ, які ў нас ёсць. Камісарыя, вось тут мы... Хоць бы там былі ключы. У більярднай ёсць ключы. Калі мы правильно пазл зробім у більярднай, то нам дадуць ключыкі ад яе. Далей. Давайте гэта і зробім. Пазл на лічбы. Гэта незвычайны дартс. Так, тут 9 ідзе. Націскаем. Тут у нас блакітная. Гэта 16 і жоўтая 10. 16 мінус 10. Гэта 6. Націскаем 6.
Мы ўжо ведаем просто адказ на гэты пазл, як ён вырашаецца, просто ён кожны раз ну розны. 3 памножыць на 5, гэта будзе 15. Дзе у нас 15? 15, ты. 6 падзяліць на 2, гэта будзе 3. Упершыню у нас фіолетавая упала. Так, падзяліць на 2, гэта будзе 3. Дзе тройка? Ёсць тройка. 10 мінус 3, 7 памножыць... Не, яно не можа быць памножана на... наадварот, я нешта па-дурному чытаю. 7 мінус 3, гэта 4. Памножыць на 10, гэта 40. Падзяліць на 2, гэта 20. Ёсць. Ключы, так? 2 ключа заўсёды будзе ўзнагарода, падаецца. Што я магу яшчэ зрабіць? У мяне насамрэч не засталося опцыі, я не змагу ўключыць святло ў тым пакоі, у цёмным пакоі. Ключыкі па маёнтку раскідаліся. Это добра, можна будзе іх сабраць потым. Так, рыдлёўкамі тут усё выкапалі. Далей ідзем. Калі атрымаецца лічба, якой няма. Яна ніколі не атрымліваецца, вось у чым прыкол. Давайте вось сюды зайдзем. Я не бачу, што там наперадзе. Я ўслепую абіраю пакоі. Оп, плавільня не запушчана. Бойлерная, у нас жа ў гэтым забеге ёсць бойлерная. Блін, яна вельмі можа далёка, таму не працуе. Ну нічога, можна выкапаць тут. Бескарысная рэч. Добра. Ну, на жаль, гэты пакой драфціць мы будзем зараз услепую, потому што... Блін. Гэтыя два рэдкіх. Давайте рэдкі пакой нейкі. Што гэта такое? Гэта помпа. І у нас ёсць праход у античембер. Халера. Я зараз зразумеў, у чым праблема. У гэты пакой нельга просто так трапіць. Добра. А гэта у нас новая штука, у якой... Так, кантроль помпы. Зноў гэтыя генератары. Нам патрэбна, каб бойлерная была паблізу, так? Я правильно разумею? Ладно, добра, что это такое? Вода, аквариум, пул. Добра. У нас няма фонтан. Фонтан гэта пакой. Вода з фонтана. Куды яна ідзе? Что за пазл? Давайте почитаем гэта. Панель контроля помпой. Резервный танкер есть. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И ідзе ў розныя помпы. Помпа 1, 2, 3 и 4. У танкера 1, 4 юнита. И переключальник паміж танкерами. Что это за холера? Я не холера не разумею. Резервуар. 8. Так. Гэта у нас. И я не ведаю. Уверх. Только один я могу обирать одночасово. Вот она схема. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И где трубы? Гэтые трубы подключаются. Читаем схему еще раз. Каб перагнать... Я ожидаю перагнать воды у тебе два вядра на 3,5 літраў. Зрабіць 4. Не. Яно не так... Можа быць так працуе, але я думаю, што гэта можна пераганяць воду з розных месцаў. Мне зараз ачмуральная ідэя. Што калі мы поўнасцю нейкім чынам забяром воду з фонтана, а? Мы тады манеткі, якія мы накідалі за ўвесь гэты час, мы зможам забраць? Гэта ж можна там схованку манетак зрабіць ачмуральную якую. Мне падаецца, можна такое зрабіць. Добра, у нас ёсць бассейн. Я жадаю з бассейна забраць воду. Што это такое? Гэта вы кантролеры, так? Вы кантролеры. Калі я ўніз зраблю? Вось так. І яшчэ ўніз. Усё ўніз увогуле зробім. Так.
У гринхаус мы переливаем усю воду, так? І гэта вось гэтая запасная. А запасная куды ідзе падключана? Резервны танкер, нават не показана, куды ён ідзе. Добра. У фонтан. На кухню воды заливаем. До рэчы, у нас ёсць кухня ўвогуле? Каб паглядзець, гэта ж нешта ўплывае, правильно, на у гэтых пакоях. Так, вода полностью перагнана, так? Я зараз жадаю залить гэтыя танкеры полностью гэтым самым водой з бассейна. Я жадаю отсушить бассейн и поглядеть на бассейн. О, не-не-не-не. Не-не-не. Кухня, тихо. Холера. Помпа 2, помпа 3. Яна пойдзе ў трэцюю, яна можа пайсці толькі ў трэцюю, альбо і з трэцяй у пятую пераліваць. Блин, гэта капзда. Так. Ты і мы цябе наадварот забіраем ваду адтуль. Так? Не? Адкуль ты ідзеш? Ты ідзеш у 6-ю, а гэта помпа 4. А дзе 4-я помпа? Як я туды? Я магу туды прайсці ўвогуле? Во, давайте. Не тое. Вось сюды. Ну давай. У самый верх я. З бассейна пераліваецца, добра. Яно па 4 будзе толькі забіраць, гэта недастаткова. Мне патрэбна яшчэ 4 будзе забраць адтуль. Так, вы. Я могу переливать паміж вами? Не? Ты же паміж гэтымі. Гэта помпа у двойку я могу пераліць. Так, мне там месца не хапае нідзе. Мне патрэбна тады з першага пераліць у танкера. Глядзіце, карацей, якая логіка. Ёсць 6 труб, так. Я магу помпамі кантраляваць, яна будзе перапампоўваць у одну якім-небудзь напрамку, альбо не будзе перапампоўваць у нейкім напрамку. Але я не магу абы-як проста гэтыя помпы злучыць. Пераключальнік другой помпы. Пачакайце, тут пераключальнік ёсць? Вось так. Не будзе? А ты не перальешся, не? Калі ласка. Не? Я не разумею. Так. Уверх гэта з трубы гэтай і уверх. Так. З бакавой трубы і уверх. Яно кожны раз уверх ідзе, так? Гэта яе уверх адпраўляць. Добра. Тады атрымліваецца, гэта ўсё уверх у нас ідзе. А ты як пераключальнік працуеш? Я не разумею пераключальніка. Ну, напрыклад. Дарэчы, каб гэтая штука працавала, я так разумею, яна бойлерная патрэбна, каб яна працавала і была падключана да гэтага пакою. Так, гэта амаль 100% валідачна ўсё. Так, у любом выпадку, бассейн. Каб перапампаваць у бассейн, мне патрэбна перагнаць усё. Бассейн у нас які па... Не, бассейн, выбачаюся, кухня. Альбо на фонтан. Фонтан у нас першы. Ён ідзе... Так, давайте вось гэта ў адваротны бок. Это отправить усё назад, а мне патрэбна, каб яно не назад адпраўлялася. Я не упэўнены, я жадаю перагнаць з адной цыстэрны у іншую. Навошта мне гэта ўсё? Не разумею. Я спадзяваўся, што я як зраблю, ён з гэтай цыстэрны ў гэту перагоніць, а ён так не робіць. Што з табой рабіць тады? На кухню будзем пераганяць. Кухня у нас 4-я. Так, 4-я. З яе можна з першай помпы забіраць. Ну, а ён жа тады павінен ісці у 4-ю. Ён у 4-ю ідзе якраз такі з гэтай. Халера ты. Праз усё гэта, праз гэтую помпу.
Я, блін, не разумею. Давайте тады вось гэта зробім. З рэзервуара запаўняем гэтыя два. Так? Пачакайце, што там за рэзервуар такі? Так. У фонтан мы забираем наадварот. Правильно? Я ж могу так зрабіць. Пераліваем у фонтан. Так, у фонтан мы можем воды шмат отправлять. Резервуар мы можем... Так, на кухню. На кухню мы отправляем как раз таки с дальней. А як мне перагнаць з першай на другую? З першага танкера на другі? У мяне ёсць помпы якія-небудзь, якія перасякаюцца? Не. То бок адзіная магчымасць перагнаць гэта вось гэта. Просто можа быць неяк дзесьці націснуць патрэбна, я не ведаю. Ён просто не пераганяе паміж імі двума. Я жадаю забраць адварот. Ну, вось он зараз рэзервуар хоп, выцягнуў. І левую я нават не пачаў гнаць. А, я зразумеў. Усё. Вось так. Усё, зразумеў. Вось так яно. Логіка. Глядзіце. Гэтая помпа не пераганяе паміж лева і права. Я магу альбо з левага, альбо з правага забіраць. Вось што яна робіць. То бок у выніку я магу ўбраць вось зараз і пераганяць з лева ў права, выкарыстоўваючы гэты рычажок. Таму што ён будзе забіраць у рэзервуара наадварот. Наш рэзервуар гэта месца сховішча. Пераліваем у правы. Я реально жадаю сушыць басейн, просто упэўніцца, што гэта працуе так, як я ўяўляю. Таму што атрымліваецца любы пакой з вадой, я могу з акварыума ўсю ваду высмактаць, я так разумею. Жорстка, так? Так, потым ты у нас ідзеш у гэты бок. О, не-не-не. Спыніся. Я не магу гэта спыніць працэс, так? Блин. Я памыліўся. Трэба было ў нейтральную пазіцыю паставіць. Не, давай его сюды. Во, сюды. Почакаем. Цябе ў нейтральную пазіцыю. І зараз мы гэта выліваем у рэзервуар. Гэта мы выліваем у рэзервуар. І мы можам з кухні яшчэ... Ой, не з кухні, гэта з басейна выцягнуць. Толькі мы пераключым гэтую штуку. А, не, яна наадварот у рэзервуар ідзе, так? Усё добра. Басейн. З басейн зараз павінна... Складана, кабзда, ну... Тут можа быць яшчэ пакарыстацца гэтым і зразумець, як гэтым карыстацца хутчэй. Але трэба быць тактычным. Карацей, у басейне больш нічога не засталося. Давайте праверым басейн. Усё роўна гэта канец забега. Ну, і як бы нічога я з гэтым не зраблю. Хаця бы праверу, што як гэта працуе помпа. Так. Вось он басейн. Вы глядзіце. А што мне з гэтым рабіць? У мяне шмат золота, якое нікуды не пойдзе зараз. 28 монет. Шмат грошыкаў. Пры гэтым мне няма куды іх захаваць. У мяне тупікі паўсюль. Ну, літаральна ўвесь маёнтак зараз заблакаваны. Я не магу даследаваць яго далей. Жучыны банк. Ды няма ніякага жучынага банку. Быў бы банк. Я б аддаў. Так, пачакайце-ка. А у мяне рэальна кухня была хотя бы. Просто можа даць сабе магчымасць яшчэ трошки падаследаваць. Блин, не, давайте до кухні дойдем. Я управа і улева. Так, управа і улева. І на кухні я зараз закуплюся. Так, вось гэта на 15 крокаў яшчэ. І шеф-салат, ён не такі, каб моцны зараз. Давайте пакуль 15 крокаў нам часова хопіць. Што я магу яшчэ зрабіць? Я магу пакінуць прадмет на заўтра сабе.
у мяне ёсць. На жаль, я паляпшэння не знайшоў. Металічны металадэтэктар, давайте яго пакладзем сабе у гэты самы у хованку. І больш у мяне нічога такога няма, правільна? Я не магу скарыстацца чымсьці карысным гэткім. Я не бачу ніякіх больш карысных пакояў. Было бы добра знайсці, зараз абысці маёнтак, сабраць ключы, і каб у мяне быў пакой вось гэты фрізер, ну, які можна пакласці, карацей, замарозіць свае прадметы. Кладзем, давайте, металадэтэктар, ён шчыра неяк больш карысны па выніку. Рыдлёўка крута, але яна працуе толькі ў пэўных пакоях, і яна як вось ёсць, так і ёсць. Вось, на гэтым канец забега тады. Дарэчы, вось гэта чырвоная, яна хлусня. Пакоі ў заходнім крыле заўсёды большай верагоднасцю зачынены. Гэта хлусня. Таму што яна на чырвонай паперы зроблена. Мне ёсць яшчэ? Я магу заказаць новую кнігу? Я магу заказаць новую кнігу. У нас быў набор кніг. Так. Давайте вось гэты архітэктурны дайджест. Стратэгія драфта. Можа быць, ён там апгрейд які дасць на наш маёнтак. Бойлер, дарэчы, як я зразумеў, бойлерная павінна быць знаходзіцца каля іншых пакояў, у які можна накіраваць гэту энергію. Інакш яно нічога не дае. І гэта павінен быць чырвоны пакой. Так што бойлерная гэта супер важная нейкая рэч. Я ўпэўнены, што ад бойлернай залежыць праходжанне гульні, але пры гэтым я не ўпэўнены, як бы, куды яе там праткнуць, трэба яшчэ разбірацца. А тое, што на чырвонай паперы хлусня, таксама на чырвонай паперы... А тое, што на чырвонай паперы хлусня, таксама на чырвонай паперы напісана? Не, гэта напісана на гэтым самым. У нотацыі, у комнаце кантролю яна напісана на белай паперы чорным, увогуле, чорным тэкстам. Чорны тэкст, наколькі нам вядома, не хлусня ўвогуле. Ну, ні разу... Чорны тэкст не ўзгадваецца ўвогуле ў ніякім сэнсе. Тыпу, ну, просто чорны тэкст. Добра, у нас 3 крокі засталося, мы ў гэтым забеге ўжо больш не зробім. На гэтым я буду... Так. Конец дня. На жаль, мы вызначылі, які дзень. Мне падаецца, мы правильна зразумелі, які дзень зараз. І... О, дарэчы, гэта быў які дзень зараз? Это вельмі важна. Я ж зараз кнігу сабе ўзяў, так? Это каб сабе 10-й дзень. 10-й дзень узяў кнігу. Я на 10-й дзень узяў кнігу, і гэта дакладна мы зможам вызначыць, якая дата зараз. І калі мы будзем ведаць, якая дата, то тады мы зможам дакладна адчыніць сейф. На Broken Sword 1 адправляецца 1000. Добра. На сёння ўжо будзем скончваць. Я ўжо і так засядзеўся на 40 хвілін, але дзякуй Богу, што сёння выходны, можна адпачываць. Я сёння пайду, адпраўлюся проста ў парк, трэба сябе праветрыць, а то засядзеўся я ў хаце. Ось, а заўтра у нас будзе доўгі стрым, будзем спачатку гуляць у тое, што у Baldur's Gate гадзінкі 3, можа больш, і потым я пераключуся на свае справы і буду хутчэй за ўсё рыхтаваць гульню па ДНД. Так што, калі ласка, можете, каму цікава ДНД, у нас будзе заўтра доўга стрым, літаральна на ДНД тэматыку. Вось. Добренька. На гэтым я вас пакідаю. Я зараз знайду, хто чым займаецца. Спадзяюся, у вас цяплей, чым у нас. Сёння абіралі наадварот абіралі дзень, калі не вельмі горача, таму што заўтра, па-моему, там 27 абяцаюць нешта такое. Карацей, не, я заўтра не... Таму выбар быў па тыпу, які дзень пайсці пашпацыраваць. І таму я не ведаў, які дзень я гэта зараблю. Які будзе у нас днём стрыма. Я гляджу зараз, хто у нас чым займаецца, я нікога не бачу, на жаль. Вось, там мне просто няма каму вас перадаць. Вам жадаю сёння, калі у вас выходныя, адпачыць, калі сёння не выходныя, папрацаваць добра. Вось, да сустрэчы з вамі і пабачымся заўтра. Добрага вам дня.